Ну, пачалі стрым з Люцыка. Я не ведаю, прарваўся ён ці не, ці чуйна вам было. Вітаю ўсіх, добрай раніцы. Добрай раніцы ўсім. Люцык на фоне такі мяу. Вот, я не ведаю, хутчэй, даволі глосна, я думаю, прарвалося. Ось. Вітаю, вітаю. Добрай вам раніцы. Добрай вам пятніцы, таму што у нас сёння пятнічны стрым. Што там Люцык усё мяўкае? Спадзяюся, у вас усё добра. Мы сёння гуляем далей у Broken Age. Мы далей праходзім яе. Гэта файная адвенчура ад Тіма Шафера, калі я імя не пераблытаў яго. У мяне з імёнамі праблемы. Я вельмі лёгка забываю імёны і магу доўга чалавека памятаць, а вось імя я забуду імгненна проста. Вось, Broken Age у нас перамагла учора, мы далей працягнем гэты квест. Гэта будзе ўжо трэці стрым па гэтаму квесту. Пры гэтым па адчуваннях мы набліжаемся дзесь да канца, і мне падаецца, яна не такая вялікая. Давайте хутенька пагляджу на How Long to Beat. Таму што у мяне такая думка, што калі мы сёння яе не скончым, то я знайду нейкі момант яе падскончыць дзе-небудзь у бліжэйшы час, можа быць, на бліжэйшых тыднях. Вось, таму што, у прынцыпе, я думаю, яна таго вартая. Я нават думаў набыць, можа быць, гэтую гульню, таму што я зараз па падпісцы гуляю. Ось, яна даволі файненькая. Так, поўнасцю яна... Чакайце-ка, акт 1, акт 2. Гэта, тыпу, яна выходзіла па два заходы, так? Цікава. Ну, у нас, хутчэй за ўсё, поўная, я спадзяюся, так? Не будзе такога, што ў нас абрэзана нейкая гульня. Дык вось, і поўная яна за камплішаніст рэжым, гэта 13,5 гадзін. То бок поўнае праходжанне зусім дадатковым. Атрымліваецца, мы не пройдзем сёння, але, я думаю, за яшчэ стрым 2 можна будзе дапрайсці. Куды падзеліся целы дзяўчат, якіх прыносілі ў ахвяру пачвары? Я думаю, што гэта яны жывыя. Якая справа, карацей? Калі, ну, в прынцыпе, можна на паузу не ставіць. Калі паглядзець за гэта з боку хлопчыка, хлопчык бачыў гэта плюс-мінус актуальна. Яму казалі, што трэба нейкіх жывёлак выратаваць, так? А я насамрэч скрасці іх. Вось. І ён такі, не-не-не, вось там кантэйнер у нас, там, дзе хаваюцца гэтыя жывёлкі. Жывёлк не кранаем, яны ў карантыне. Трэба іх у бяспечнае месца адвесці. Па сутнасці, мэта была скрасці іх. У іх ёсць нейкі, рэзервуар, скажам так, куды іх хаваюць, так? І потым прывозяць на тэрыторыю, якую называюць мясцовай, нешта там лесам смерці, нешта такое з балотамі смерці, і вельмі далёка кудысьці адвозіць. Таму я думаю, што гэта прыкладна так і выглядае. Хлопчык лётае, іх там шмат, так. Хлопчык, па сутнасці, карабель прызначаны для таго, каб красці іх, вось, і вазіць іх назад. За мяжу кудысьці. Для чаго яны там патрэбны, не зразумела мне абсалютна. То яны потым рабіць з імі будуць, таму што, я так разумею, з той тэрыторыі, адкуль хлопчык увогуле узяўся, так? Гэта якраз такі тое месца, дзе яму ўсё гэта распавялі, што яны там ратуюць планету, вось гэта ўсё хлуснёй там накідалі. Вось, і якраз такі яны збіраюць гэтых дзяўчынак, таму што яго тата і маці ўдзельнічаюць у стварэнні карабля. Але яны не ведалі, навошта ён патрэбны, такі, як ён ёсць. Так што вялікая таямніца ў тым, навошта дзяўчынкі гэтыя ўвогуле. Незразумела, як яно навошта, на халеру. І навошта такая складаная камбінацыя. Вітаю, Пурбай. Але гэта адбывалася на працягу некалькіх пакаленняў. Так, гэта даўно ўжо адбываецца. Мы ж сустрэлі старога падарожніка на гэтым падобным караблі. Яго карабель адрозніваўся. Ён таксама ратаваў планету сваю. Ён рабіў тое ж самае. Ён проста вельмі... Ён там старажытны, ён там стагоддзі, можа, праляжаў. Дзяўчынак буду здабываць бібі. Вось і дастрэнінг. Вітаю, Пурбай, вітаю, Вячеславіч. Давайте-ка яшчэ адзін момант я пагляджу хутенька. Так. Глядзіце. Я што думаю, я ўжо гэта агучваў, але людзі падзбіраюцца, я гэта буду агучваць яшчэ, можа, некалькі разоў. Я думаю, што сёння, калі мы не пройдзем Broken Age, я думаю, зладзіць серыю, серыю стрымоў, таму што я не думаю, што шмат засталося. Гледзячы на How Long to Beat, ёй 13 гадзін прыкладна патрэбна. З-за таго, што я ўсё праходжу павольней, чым... Заўсёды я павольней гульні праходжу, чым на How Long to Beat. Я думаю, можа быць, 14-15 на яе патрэбна. Але гульня файная, і як бы яе не тое, каб шмат.
Плюс Пурбай активно за її голосує, я думаю, зладить серію стрімов і добить її. Ось. Така думка. Ну добре, давайте уже починати, а то я розторрентився, як звичайно. Мне гэты тыдзень і другая палова тыдня больш патрындзець, чым я прям гуляю неяк прям сканцэнтравана. Looks like some sort of medical report. Metabot exam report. Patient continues normal, healthy development. Unlike his first 5 years, this year has been marked by a remarkable growth spurt. In 1 year, he has grown 2 inches taller and gained 3 shoe sizes. Splarg therapy appears to be working. Splarg? Карацей, глядзіце, гэта ўсё, ну, зараз кантэкст трошкі. Дзяўчынка, я на жаль, імя яе не памятаю, у меня я памятаюць праблема, так? Вось, у дзяўчынцы яна трапіла на карабель і ўнутр пачвары для яе, яна ўнутры пачвары, яна не вельмі разумее, якога хрэна. Вось, і які кантэкст. Яна там ужо сустрэлася, дарэчы, з гэтым самым. Давайте, можа быць, хуценька збегаю назад. І паразмаўляю з ваўчком. Яна з ваўчком паразмаўляла, я толькі змест размовы не памятаю до конца. Можа быць, зараз давайте, што ваўчок кажа? Чым моя мэта? Ага. Цэнтральны пакой. Ага, ну то бок, карацей, каб яна перахапіла кантроль над караблём, ён жадае. Добра, будзем гэта і рабіць тады. Вовчок, чи то Дай Хардман, то президент. Looks like a note written by a little kid. Dear Так. Shoe Fairy. Гэта Thanks for the shoes. Aw, the red striped ones were cool, and so were the green ones with skulls. But next year, could I please have red shoes with skulls? Please, please, please. Thanks, Shay. Sheesh, demanding. карацей, гэта зал трафеяў, гэта літаральна яго ўспаміны дзяцінства, можна сказаць. Шэя, вось зараз яна ўжо дала імя, я хаця бы імя буду памятаць яшчэ некалькі хвілін. Вось. І гэта, па сутнасці, тое, што належала Шэю. Розныя яго прадметы, якія яму зусім не цікава. Для яе гэта нешта новенькае. Best actor, Purple Boots, the musical. It's a painting of what looks like a red boot. Safety Award, Aquatics category. Shay's first space boots, age 5. А чаму гэта адзіныя, Shay's first адзіныя, space якія boots, наблізіліся, age не? 5. Не? Чамусь гэта адзінае, што That набліжалася train ўвогуле. wreck looks like ominous foreshadowing to me. I wonder if he lost his first teeth by licking a moving beater, like I did. I'll give this guy one excuse. He had a weird childhood. Яго было дзіўнае дзяцінства. Але гэта тое, як ён яму ж там розныя квесты прыдумваў I'll ламаць bet і someone was іншае, trying каб to яму get было socks весела. and they ended up too long. And so, Snake. What a sad sack. It says Safety Award, Footwear category. Ладно, звери. Hello? Не адчыніцеся для мяне, не? Who are you? My name's Vela. What's yours? Mine? Well, mine is, gosh, it's been so long since anyone asked. Let me look it up. It's Melanie. Huh, Are you a closet, Melanie? kind of. Step inside. I'll show you. Good. Now close those eyes tight to make sure your eyeballs make it to the same place you do. What? You haven't been at least an hour, have you? У телепорт вона зайшла. I'm a teleporter. Now you tell me a secret. Hey, where'd the other room go? What's wrong with my head?
And my voice. Oh, no, I thought I had that fixed. You made my head bigger. Don't worry, sweetie, it's temporary. Take a trip back through me and I'll set things right. This is weird. Так. Моя голова наоборот повеличилася. Hello? Так, это двери опять. She hasn't said much since the ship was attacked. Hope she's okay. She's just being a drama queen, so she'll get special maintenance. Give it up, Nadine. Добре, гэта дзверы спяць і не адказваюць пасля нападу на карабель. Карабель ляціць зараз. Яго гэта ўся яго сістэма, якая хавала тое, што яны ў космосе, яна і... Так, давайте контексту, блин, потому что я думаю, что ты, кто подключились и только могут абсолютно не разуметь, что нахрен отбывается. Зараз я яшчэ сабе кнопочки уключу свои. Не то я. Где мои кнопочки? Жадаю свои кнопочки назад. Так вось. І гэтае самае. Давайте контексту. Контекст складаны, але яна зараз знаходзіцца для яе, для дзяўчынкі гэтай. Яна знаходзіцца ўнутры пачвары. Так? Яна ні халеры не разумее, што адбываецца. Насамрэч, гэта не пачвара. Гэта замаскіраваная пад пачвару машына. Машына, якая для тых, хто ўнутры, робіць выгляд, быццам бы яны ў космосе. То бок унутры пачвары, гэта па сутнасці абалонка, знаходзіцца касмічны карабель яшчэ, які робіць выгляд, што ён у космосе, ўсё навокал сімуляцыя космоса. І гэта як бы сусвет унутры пачвары, можна сказаць. Вось. Пачвара была, ну, пачвара гэта машына сама па сабе, і была атакавана звонку, ёй выбілі знешнюю абалонку, і зараз бачна, што яна насамрэч лётае ў рэальным сусвеце гэтая пачвара. Вось. І там і дрэвы лётаюць міма замест космоса, і вось усё гэтае. То бок усё ідзе зусім не так, як яно было зроблена. Hi. Who wants to go to the starboard passageway? Ну давайте-ка, нехай переносить нас. Голова нормализовалась. Почекайте-ка, я вернулся. There's my old head again. Are you sure? It still looks a little big to me. Yes, this is all brains. All right, all right. Так, это мы тут заходили. That's going to start a fire. Я могу нешта яшчэ агледзець зараз? This Это door двери isn't зачиненные. open. Hey there. Back to the Nexus? Верни мяне, кай ласка. Fingers crossed. Голова зноў павялічылася. Give you a 5-star review, okay? You made my head bigger. Don't worry, sweetie, it's temporary. Ладно. Я думаю, што прыйдзецца яшчэ падумаць, што нам рабіць вялікай галавою. Але пакуль пойдзем далей. Гэта не такая вялікая праблема. Я ж сказаў, што гэта часова, правильно? This must be the room where they melt stuff. Oh, must be locked or something. Маці хлопчыка, яна дзесьці схавалася, наколькі я памятаю. Так, я магу яшчэ што-небудзь агледзець? Мне падаецца, быў у гэтым калідоры, нешта мне падказвае, што быў. Я магу хадзіць і, ў прынцыпе, павялічваць сабе галаву, калі пажадаю. Yeah, better put this back to cover my tracks. Не-не, гэта не то, што я ожидаў. Шыі балець будзе. Ну, гэта праблема нас на потым. Мы тут былі, і потым мы залезлі ўніз да ваўчка. Добра. Это я памятаю. Далей. У гэтым калідоры якраз такі маці была. Hello in there. Who's out there? I can barely hear you. Мы галаву сваю павялічылі. Do I sound more like Shay? I mean, myself now? Maybe, but you sound so strange.
If you don't believe I'm Shay, I'm leaving. Oh, I just don't know what to believe right now. My son would understand that. Maybe. Давайте павялічым сабе галаву, каб наш голас змяняўся далей. Будзем бегаць і павялічваць сабе галаву. Мы можам гэта рабіць бясконца, тэарэтычна. Мне патрэбна павялічыць сваю галаву 2 разы, так? А яна ўжо павялічаная, па ідэе, калі я ўсё правільна зрабіў. І зараз я прабягу міма ваўчка і зноў павялічу сабе. Maybe if I could. That does not look safe. Locked. Maybe if I could find the brains of this Так, operation. але як трапіць... А, ўсё, узгадаў. Мы трапілі праз ваўчка, так? Давайце-ка гэта і зробім. Locked. Есці ў гэтым напрамку, так? Мы трапляем у пакоі Шэя, якім ён быў. Тут яшчэ сімуляцыя космоса ўсё яшчэ трохі працуе. Вось. Потым гэты схаваны пакой, у якім ляжыць ваўчок. Ваўчок, ты ў парадку? Усё добра. Галава ў дзверы не пралазіць. Ну, калі для Шэя патрэбна было, выкарыстоўваючы тэлепорты, зменшыць сваю галаву, то ў маім выпадку патрэбна яе павялічыць, каб яна гучала больш падобна на Шэя. Hey, Mel. Hey, Val. It's so nice to de-risk new people. Please count fingers and toes before leaving teleporter. Now it's even bigger. Don't push it, honey. Come back through me before you pop. Так. Я магу зараз прабегчыся назад і спытаць яшчэ. Таму што мне патрэбна, па сутнасці, магчыма, 3 разы павялічыць галаву. Проста мне падаецца, тэлепортары скажуць: о, не, гэта небяспечна, як яны казалі Шэю. Таму мне патрэбна 3 розных тэлепорта. Не пагадзішся мяне зноў тэлепортаваць? What's wrong? Can't go the same direction twice while we're having that head thing. Really? Yeah, come back through me from the other side. Но праблему з галавамі яны так і не вырашылі, так. І яна мне кажа, што гэта небяспечна. Добра, нармальна, нам падыдзе. Гэта максімальны памер галавы, які мы можам сабе зрабіць. Зараз з велічэзнай галавой пойдзем паразмаўляем. Hello in there. Who's out there? I can barely hear you. It's me, Shay. You sound kind of funny. It must be the intercom. But still, I need a little more proof, Shay. I mean, whoever you are. I want to believe it's you, Shay, but everything is just so strange right now. First the crash, and then my controls went dead, and now I can't... Яна зараз там адрезана, яна нас дрэнна чуе. Who to trust? So just make Яна me ведае, што feel better адбываецца. by answering a few easy questions, okay? Sure. All right. First question. What was the name of your favorite stuffed animal as a child? О, блін, мне трэба ў залю з гэтымі самымі. Mr. Go on. Huggy. Is that your answer? Yes. Mr. Huggy. I see. Oh, Shay, I'm so glad you remembered Mr. Ага. Huggy. He was the first friend I ever knit for you. Я трапіў правільна. I'm starting to feel kind of bad about this. What was that? Nothing. I see. Well, I have another Мы question. правильно догадались, якая Of all любимая those цацка names for you, which была one was your в детстве. favorite? Please, can we not do this? That's exactly what you used to say all the time. You hated my nicknames. I mean, Shay did. Now just one more question. Я правильно сказал, можно, клялся, не задавать I это used питание, to я правильно, make это my правильный son отказ. new space boots every year until his 9th birthday, when he insisted on machine-made boots from the replicator. As he would surely remember, I tried to keep things fresh by never repeating a color or a pattern. So,
please tell me what was the color, size, and pattern of his very first space boots? Яго... Блін, не памятаю. Там было такое, мы разглядалі іх. Мы яго абутак разглядалі, і яны былі альбо зялёныя, альбо чырвоныя. Не, блін, не памятаю. Там літаральна была нататка наконт гэтага. Давайте зялёная. And the size? 4. Size 4. And the pattern? З чарапкамі была. Skulls. Oh. Oh, I really thought it was you, Shay. Блін. Leave me alone, whoever you are. Пайшлі за абутачкам. Трэба паглядзець, які абутачак у Шэя быў. Там праз гэты бок будзе хутчэй. Яна правярае нас, што гэта мы дакладна Шэй. Так. Вельмі дзіўная жанчына, гэта я згодна, прям без пытанняў. Але зноў жа мы у адвенчуры, у якой такая логіка нармальная. Нам просто патрэбна мотивація для квеста, скажем так, правильно? Вось тут была. Looks like a note written by a little kid. Dear Shoe Fairy, thanks for the shoes. Aw, the red striped ones were cool, and so were the green ones with skulls. But next year, could I please have red shoes with skulls? Please, please, please. Thanks, Shay. Гэта... Demanding. Ён кажа пра чырвоныя з палоскамі. То бок чырвоную з палоскамі ён жадае. Shay's first space boots, age 5. Cute. А, не, пачакайце-ка. Wish they weren't bronzed. I can't tell what color they are. Вось яны, з кропачкамі. То бок яны... Вось ён сэнс пазла. Карацей, глядзіце, гэта з кропачкамі, так? Гэта яго ўзнагарода, першы яго абутак. Cute. Калі яму было 5. Мы ведаем, што ён быў кропачку, але мы не можам сказаць колер. Але колер мы можам... Looks like a note Блін, а тады любы колер можа быць. Dear Shoe Fairy, thanks for the shoes. Aw, the red striped ones were cool, and so were the green ones with skulls. But next year, could I please have red shoes with skulls? Please, please, please. То бок, па сутнасці, у мяне павінен быць іншы нейкі колер, не зялёны і не чырвоны. Я так разумею, It's так? a painting of what looks like a red boot. Але ён маляваў чырвоны абутак. Можа быць чырвоны у кропачку, гэта быў яго. Давайте паспрабуем. Яна дыстанцыйна гадавала свайго сына падлетка як немаўля. Не, ну тыпу... Ён проста рэдка іх бачыў, я так разумею. Там была такая размова, што увогуле ён проста сабе ўжо пачаў уяўляць іх сабе як камп'ютар, таму што ён, ну, дыстанцуецца ад іх, сепарацыю, карацей, сваю ўнутраную праводзіць, аддзяляецца ад сваіх бацькоў. Hi, it's me, Shay. What was that last question again? Вось, яна не толькі прям супер My son дыстанцыйна used яго space выхоўвала. boots every year until his 9th birthday when he... Так, давайте чырвоныя. Памер я не ведаю, 4, і ён быў у Hope it кропачкі. up. Oh, I Не? think I need to do some more. Okay, that does it. I need to make a chart to keep these clues straight. Яна заблудалася і збіраецца... Блін, шкада, я пропусціў. Я думаю, яна то ж саме скажа. And voila. Well, hard part's done. Now I just have to fill it in. Так, гэта яе, карацей, гэта малюнак, план, якія ёсць, якія былі і калі. Так. I think I have all the clues I need. I just have to Мгм. put them together to fill out this chart. Вітаю, дзеткі. Так, не, па сутнасці яна мае рацыю. Я бы ўжо сам збіраўся бы маляваць, таму што нам патрэбна метадам выключэння знайсці правільны абутак. У яго было, давайте на малюнак паглядзім. All the Было clues I 4 need. абуткі, I just так? have to put them together to fill out this chart. Ёсць 4 абутка ў яго было, і ніколі не паўтараўся патэрн і колер. То бок, па сутнасці, мне проста патрэбна выключэннем знайсці. Праблема з памерам. Памеры увогуле не казалі мне ніколі ні разу. Але я думаю, што памер быў... памер я, можа быць, неправільна сказаў, 3, так? Хутчэй за ўсё, у яго было
Мы ведаем, што ў яго быў чырвоны абутак і зялёны абутак, то бок гэтыя закрываюцца. Мы ведаем, што памеры былі 4, 5, 6, хутчэй за ўсё ён рос, але там узгадваецца, што ён вырас значна у пэўны момант. Я нават не ведаю, і у які. Вось, і мы ведаем, я толькі ведаю пра палосачкі, чэрапы і полькадотс. Ну, полькадотс гэта кропка, па сутнасці, просто. Звычайна. Давайте, яна занясе ўсё для нас. І гэта нам дапаможа, то бок гэта даволі просты пазл будзе. Мне не патрэбна будзе свой такі малюнак рабіць нататку. Таму дзякую вялікі гульне, што яна бачыць, што мне складана. Я не вельмі жадаю займацца тут трыганаметрывай. Ладно, не трыганаметрывай, матэматыка. Я не ведаю, як гэта назваць. Так, пачакайце-ка. Занёс? А яна не збіраецца занесці туды? Я ўжо ведаю гэта. Далей фотка. Ага, у яго быў блакітны абутак. Блакітны абутак. Калі ему было 8, у яго быў блакітны гэты самы. Божухна, як ён. Блакітны і без паттерна ніякага. У 7 гадоў у яго было невядомы колер, але былі з чарапамі. Але па анатацыі там была... Так. У яго былі чырвоныя. Так. Так. А можна я, калі ласка, запомню там, просто адзначу, каб я не запамінаў. Зрос 6. А як мне гэта па забуткам дапаможа? Ну ладно, мне падаецца, мне прыйдзецца зараз запомніць гэта самастойна. Блин, а можна не закрываць? Блин, прыйдзецца самастойна. Я думаю, што гульня зробіць гэта за мяне, каб мне спрасціць жыццё, але ладно. Мне прыйдзецца зараз свой нататнічак рабіць. Так, это не той нататнічак, гульнявы. У мяне ёсць гэты самы, каб вы разумелі, гульнявы нататнічак. У якім я розныя пазлы вырашаю звычайна. Альбо запамінаю штукі, якія хрен запомніш. Якім, напрыклад, імёны персонажаў. Не, насамрэч, імёны персонажаў я просто забываю, іх не выпісваю. О, у меня по блюпринту тут нормально так сторонок. Нормально нафігачу по блюпринту. Я нават пракіну яшчэ месца, калі мы да блюпринту калі-небудзь дабяромся, я яшчэ сабе тут адступленне зраблю. Реально тут, о боже, наколькі на блюпринту шло. Як клічуць нашу гераіню, не памятаю. Гэта нешта вышэй за мяне. Так. Мне патрэбна. Я буду зараз сабе памяткі рабіць. І мы ведаем, што ён у пэўны момант пытаў сабе, і вось 4 тыпы абутку, ён пытаў сабе, што папярэдні абутак, а гэта хутчэй за ўсё, калі яму было 7 гадкоў, ён паспытаў, каб яму зрабілі... Блин, ну может быть яму і 8 было. Не, пачакайце-ка, 7 былі з чарапамі, так? Вось. Дзякую вялікі за абутак. Так, чырвоныя з палоскамі, зялёныя з чарапамі. Зялёныя з чарапамі былі, калі яму было 7 год. 7 год. Green Skull. Green Skull. Але пачакайце-ка, яшчэ не ўсё так проста. Не. Это можа не вельмі важна поўнасцю увесь парадак вярнуць. Бачыце, ён згубіў зубы, так? 7 гэта можа быць яму не год. Гэта колькі, які памер абутку.
Так, а які у нас памір абуткаў прапанаваныя? Think А, I 3, have 4, all 5, the 6. clues I need. У яго не можа быць памер 6. То бок, значыць, гэта 7 гадоў яму? Просто гэта лухтаненькая. Doesn't look like he's going to grow up to be a kidnapper. I wonder Зубы if he яму has выбілі, access to калі яму... licking a moving bean. Гэта не, Incisors. Восьмерка, девятка. Не, пачакайце-ка. Восьмерка, девятка, гэта якія? Это цэнтральныя пярэднія зубы, не? А, не, пачакайце, блин, не ведаю. Incisors. Yes. Давайте-ка на ангельское. Так, это пярэднія зубы. Восьмерка, девятка. Ну, я просто, может, там Incisors гэта карацей пярэднія. Ну, восьмерка, девятка, я не упомню. Можа, свая сістэма нейкая, якую я не вельмі разумею. I wonder if he lost his first teeth by licking. Ён згубіў зубы ў 6 гадоў, так? То бок вырашым, што яму было 6. І калі яму было 6, і у яго былі гэты самы. I think I have all the clues I need. I just have to put them together to fill out this chart. Памер дакладна не можа зніжацца, правильно? Таму я раблю логіку наступную, што памер яго абутку гэта 3, 4, 5, 6, правильно? Калі 6, у яго быў памер 4, напрыклад. Так. То бок той нам невядомы, ён будзе памера 3, мы гэта ўжо ведаем. Так. Калі яму было 7, у яго былі... не, пачакайце-ка, не. Looks like a note Не сходится. written by a little kid. Dear Shoe Fairy, thanks for the shoes. Aw, Яны ж просто маглі не вырасці, red правильно? striped ones were cool, and so were the green ones with skulls. But next year, could I please have red shoes with skulls? Там не кажуць, ён не кажа ў нейкім парадку. Demanding. І гэта можа бbyć не просто Looks неправільны like a парадак, note вось і ўсё. written by a little kid. Яшчэ Dear раз. Shoe Fairy, thanks for the shoes. Aw, the red striped ones were cool, and so Ну, were the насамрэч green мяне не ones with цікавіць skulls. Red і But Stripe, next і year, ўсё. could I please have red shoes with skulls? Red, Please, Stripe. please, please. Thanks, Shay. Мне, в прынцыпе, не трэба ведаць так-то. Я фігнёй займаюся. І у нас былі блакітныя... Я просто придумываю сабе праблему там, дзе яна не патрэбна. Блакітныя і Solid, яны без ніякага паттерна былі. Усё. У медычным рапорце просто пра выраз змену яго... Metabot exam Вось. report. Patient continues normal, healthy Пацыент нармальна development. Unlike his расце. first 5 years, this year has been marked by a remarkable growth spurt. In 1 year, he has grown 2 inches taller and gained 3 shoe sizes. Splarg therapy appears to be working. Splarg? Терапія Splurg. Looks like a note written by... Так, да, это пропустим. I think I have all... Глядзіце, просто якая справа. Там кажуць, што у адрозненне ад першых яго 5 гадоў, зараз зачытаю просто, як ён сказаў, адрозненне ад яго першых 5 гадоў, яму, ну, у гэтым годзе ён вырас на там столькі-то дюймаў і яшчэ на 3 памеры абутка. Просто як ён мог вырасці на 3 памеры абутка, калі, ну, на маёй гэтай штуцы ўсяго 4 варыянты. 3, 4, 5, 6. Ну, як бы, я, может быть, пропусціў штосьці, але, ну, пытанне, карацей. Я думаю, маё меркаванне, так, што у яго быў фіолетавы, так. Калі верыць гэтай таблічцы, якая працуе як падказка па сутнасці, то калі яму было 5, у яго былі фіолетавыя ў кропачку, вось і ўсё. Давайте паспрабуем гэтую версію, там паглядзім. Може, ти відаєш, до речі, Вовчук? Did Shay happen to mention what the size, color, and pattern were on his first pair of space? Ну, його літерально можна просто поспитати, отказував. Ладно, він не отказує на такое. Yeah, and that's the problem I'm trying to solve here. Help me so I can help you. Try the old trophy room. Він просто каже, куди йти. I've got to go.
Ён такі, ты не бачыш, мяне расплюшчыла ўвогуле, можаш, калі ласка, мне дапамагчы? Ён такая, я табе і спрабую дапамагчы, адкажы, які абутак насіў Шэй, калі яму было 5 гадоў. Вось яго час быў 3, а потым адразу 6. Ну, Hello in there. там бы не. Up there. I can. Do I sound? If you don't. Нам мне галаву прыйдзецца зноў павялічваць? Блин, давайте. Пайшлі павялічваць галаву зноў. Я, можа, занадта доўга калупаўся з падказкамі. Я там прапусціў трошкі размову, я просто падумаў, што яна мне скажа, ну неправільна, ідзі паспрабуй па новай. Это што? Someone or something has really scratched up the floor here. This door is locked. I wonder. Дарэчы, ты дзверы якраз таки павінны хаваць дзяўчынак. Hey, Mel. Hey, Ben. Oh, honey, we need to talk about you. Вітай, Борис Геннадьевич. Так, гэта ёсць? Галава павялічылася? Ciao. Now it's even bigger. Don't push it, honey. Зараз пройдзем 2 разы. Did you forget the rules? Ага. Не, толькі адны дзверы мне патрэбна было прайсці. А што там выпадкова выкарыстаў іх? Я забыўся. Ладно, галава дастаткова вялікая. Ну, блин, націснуў. Навошта гэта ўвогуле засталося? Быццам бы у нас будзе яшчэ пагоня нейкая, пра якую мне прыйдзецца гэта перасоўваць. Пусціце мяне. Так. Дзякуй, што ёсць скіп да лакацыі. То бок, калі ты 2 разы націскаеш на наступную лакацыю, яно адразу цябе пераносіць туды. What was? Так, яны былі фіолетавыя. 3-го памеру. Size 3. І у кропачку. Polka dot. Усё, не, ўсё правильно. То бок не патрэбна было там пазлы. Па сутнасці не патрэбна было нават было бы ведаць гады. А вось і маці. You're not a computer. You're not Shay. Опс. Адбылося нападзенне намі. На маці Шэя. Oh, Who are you? What have you done to our ship? Where's my son? Так. Глядзіце. Для тых, хто не разумее, што зараз як бы вельмі важны момант канфлікта, таму што непаразуменне зараз з двух бакоў, яны не разумеюць, што адбываецца, мы як гульцы ведаем, так? Справа маці хлопчыка, яна кіравала караблём і адказвала за яго палёты. Яна думае, што яна знаходзіцца ў космасе і не разумее, што ўвогуле адбываецца. І яна думала, што яны спрабуюць выратаваць сваю планету. Па сутнасці проста адправіцца сям'ёю, знайсці прыгодную планету для жыцця. Вось. Але гэта насамрэч нейкі не карабель, ніякім яны не ў космасе. З планеты яны хутчэй за ўсё нават і не выляталі. Іх карабель звонку выглядае як гіганцкая пачвара, якая проста лётае і нападае на людзей. Вось. Мы ў пэўны момант думалі, што ўвогуле яна ніякага чалавека тут няма, што гэта Шыі. Насамрэч у кантрольным пакоі сядзіць рэальны чалавек, маці Шэя, і гэтым усім кіруе. Злева у нас Велла, наколькі памятаю. Вось, ну тут рэальна імя ёсць. Велла, якая напала на пачвару звонку, і яна перамагала пачвару, яна білася з пачварай. У выніку дзве гісторыі, якія ніяк не былі звязаны, насамрэч напрамую звязаныя. Асноўнае змаганне дзяўчынкі з пачварай, яна як бы перамагае пачвару, яны падстрэльваюць гэтую пачвару, а ўнутры яна механізм, яна машына, якая па сутнасці сімуліруе для жыхароў унутры пачвары тое, што яны жывуць, як бы што яны лётаюць у космосе на карабле. Ну вось такая вось хрэнацень. Гэтым і займаемся, так? Так. Давайте адразу абвінавачванне. Хто вы такая, чаму вы кралі дзяўчын за гэтым караблём? who are you? And why
have you been kidnapping girls? Треба with this вибити ship? її. Are you insane? Давайте. Я подумал, что гэта я не выб'ю і працягне дыялог далей. Where's the big mom computer that controls this ship? Mom computer? What are you talking about? Ага, Ваўчок сам думае, што гэта яна камп'ютар, але гэта, ну, вядома, мы ведаем, што гэта чалавек. Ну, ўжо для нас, для гульцоў, вядома. І для Шэя так-то вядома, што гэта яго маці. Просто што яго маці бясконца ў сваім пакоі кантрольным сядзела і ледзь з ім удзельнічала напрамую. Што ў яе шые, і гэта яе вопратка. Ну, просто такі касцюм у яе. My name is Bella Tartine. I shot down your ship. What? Why? We are an unarmed deep space О, vessel у мяне on для цябе ёсць peaceful mission. гісторыя. I want some answers. Me too. The wolf told me about you. Okay, now just calm down. You need some help. Так, па-першае, жанчынка, вы не ў космосе ў ніякім. You are not in space. Look at that window. Well, not anymore. You shot us down. No, you were never in space. It's all fake. The stars are on the inside. On the outside, you're a monster. But She's right, my friend. There he is. That's the wolf I was talking about. That voice. Угу. Hey, why aren't you trapped under that junk anymore? Ваўчок. I am no wolf, am I, Hope? I'm an old friend. Хто ти нахрен такі? Marikai, what are you doing Божухна. here? I'm here to finish Operation Dandelion for you. I'm sorry that we had to keep some aspects of the mission secret from you and your family. But how are you? You said our world was dying. It was, but then you went forth and found our salvation, as so many have before you. The Mogs. Sorry about the outer space theatrics. Just a precaution to save you from the temptation to go native, as some of your predecessors did. We were never in space? No. Laruna is a great empire unto itself, but is part of this very same planet. Beyond the plague dam. Funny you should mention that, Bella. Так. Because here we are. І ось корабель вернувся. Боже, Now, while I боже. prepare the ship for sterilization, you two sit tight and relax, and know that you are contributing to the well-being of many generations to come. Що? Ага, у мене питання у стільки. Captain, up here. I'm a weapon. Так, перед тим, як воно перейти далей, давайте глядіться. Ваўчок гэты. Прадстаўнік атрымліваецца, ён выглядае як увогуле іншай расы, не падобны на чалавека. Ну, ён толькі крыху падобны на чалавека, але як вы бачыце па кшталту яго галавы, хутчэй за ўсё ніякі нахрен не чалавек, так? Ён узгадаў нейкую імперыю, я не запомню назву, і атрымліваецца, яны якраз такі і займаюцца тым, што адпраўляюць каманды караблёў тыпу як ратаваць гэтых самых, ну, ратаваць планету. Не, сябе ратаваць, не ведаю. У гэтым як бы іх і сэнс. Пытанне толькі ў тым, што яны, ну, гэта было падазрэнне такое, што яны па сутнасці спецыяльна падманывалі экіпажы караблёў, каб гэтыя экіпажы караблёў не думалі куды-небудзь збегнуць. Па сутнасці камбайн. Так, яны збіраюць дзяўчынак для чагосьці. І гэта, в прынцыпе, нам было вядома, просто зараз гэта як бы гульня сама прагаварыла гэты момант, так? І таму тое, што было тэорыяй альбо здагадкай, яно пацвердзілася, так? Яно замацавалася. Дык вось. Дакладна гэта ёсць імперыя, дакладна ёсць гэта самае экіпажы караблёў, яны спецыяльна нараджаюць экспедыцыі, якія павінны тыпу ратаваць планету і дапамагчы ім усім. Насамрэч яны гэта і робяць, толькі справа ў тым, што яны думаюць, што яны ў космосе, насамрэч не, гэта ўсё падман.
яны насамрэч ніякім нахрен не космосе, яны лётаюць, просто дзяўчыны іх збіраюць. Гэта спецыяльна, каб экіпажы караблёў не падманвалі сябе, яны думалі, што яны там адні і не бянтэжыліся наконт таго, што яны робяць. Вось, просто для супакаення. Зараз карабель прыляцеў назад на базу. Яны называюць гэтае месца ў сусвеце дамбай чумы, чумной дамбай. І далей за яе ніхто ніколі, ну, хто лятаў, ніколі не, ну, адпраўляўся, ніколі ніхто не вяртаўся. Гэта такая вось легенда ў сусвеце. І гэтыя мок-чотры прылятаюць якраз такі за дамбы, чумной дамбы гэтай. Мы якраз такі да гэтай дамбы прыляцелі і трапляем у сусвет імперыі гэтай невядомай нейкай, у якой яшчэ мы ні халер не разбіраемся. Hey, look, a fork. I'd have a full set if I could just find the. Oh, I wouldn't bring up the SPOON if I were you. Tiny here broke his heart, so he volunteered for a suicide mission. You shut your mouth, Dutch. Hey, don't worry. I won't tell him who you dumped him for. Yikes. Разборки поміж приборами. Так. This Ось is a вона sweet фотка. Yeah, picture. it helps me remember. He wasn't always a teenager. Hey there. Hope? Bella, was it? Угу. Вибачимося за сина. Sorry, I lied about Тому що ми за сина прикидувалися. Wolf said, wow. I'm just sorry. Ваучок, по сутності, просто упевнюється, що яны добре виконують свою місію і скончив її. Fooling all of us for a long time. Тобто корабель був по сутності побудований і гэта саме. Корабель быў пабудаваны, каб калі што, яны маглі заўсёды сесть на карабель, вось гэта, ну, прадстаўнік гэтай імперыі, каб ён заўсёды мог трапіць, і спецыяльныя таямнічыя калідоры там былі зроблены. How can we get out of here? I locked the door manually before, but now I imagine Marikai's locked it himself. Our only hope is if there are systems he's overlooked. Угу. Есть яшчэ верагоднасць, можа быць, як выбрацца. So, I'm getting the feeling that you weren't behind all these kidnappings. What kidnappings? This ship. On the outside. it's Зараз ми meant to look усё like і a monster. патлумачым. Every 14 years, a ship like yours comes to a village like mine, and we offer sacrificial maidens to it, so it won't destroy the town. Can't be. And then the monster, your ship, takes some of the maidens away forever. This all sounds so crazy. But it sounds exactly like the kind of scheme the Thrush would come up with. I'm going to find a way out of here. Okay, I'm gonna try to think of a way too. Добре, ми переконали, вона буде шукати спосіб, як вибратися. Давайте шукати, що ми можемо, Door ми won't можемо. open. Marikai Rabbi. intends for us to stay put, it seems. Угу. What's this? Oh, that's just my central control sphere. I used it to keep a watch on the ship. Make little changes here and there. Mind if I try it? Sure, but I'm sure Marikai shut down most of the remote features by now. Скоріше, эта штука, вона якби кораблем не керувала. Оп. Що ми можемо робити? Hey, I can see the outside of our door. Looks like the controls have been sabotaged. Really? Oh, if I could just get out there, I'll bet I could fix them. Well, yeah, but if we could get out there, we wouldn't need. Yeah, I know. But still. Так, поглядим, что мы можем тыркать. А, это выход был. Не то. Давайте. Разберемся. Мы зараз, по сутности, интерфейс корабля мы можем частково керовать, потому что частку систем нам подключали. Hey, I can see other rooms. Yeah, but probably only the ones Marikai doesn't care about. Hey, cheer up. That's better. Оп. Что это? Конечно, так-то это типа двери будут. Опа, двери можно отчинить. I think I can lock and unlock doors. Yeah, but something tells me not ours somehow.
Што гэта будзе? Оп. Ага, мы можам падаць электрычнасць часова і адчыніць. Добра. Давайте придумаем что-нибудь. Peekaboo. Wow, those arms are strong. Yes, pick that up. Thank you. And now. Wait, what are you doing? Oh, I guess it was dirty, but I didn't really need you to. Hey, where are you going with that? Those things have a mind of their own. Добро. Hey, cheer up. Everything's going to be. Опс, компьютер зламаўся. Sorry. Так. Это мы оглядели, давайте далей. Шукать что-нибудь, что мы можем тут поломать, The ship's отремонтовать. kinda dead. Let's move this. Oh, I guess that sparking panel had its power shut off for. Ми на панельку можемо переключати, таким чином ми можемо туди трапити. Проблема тільки ми не можемо туди подійти. Someone should really fix that. Ой, я не то натиснув. Розбираємося далі. Locked. Unlocked. Я чомусь не можу двері відчиняти, зачиняти. Цікаво, Let's що мені з see цим what's робити. going on in here. I never thought Malchakra would be so full of smiles. Так, шмат. Давайте поспробуємо. That wasn't right. Or was it? Hey, I think we need a safety light over here. Ага, я не пам'ятаю, щоб переключатися. І що це дає мені? Ooh, sparky. На, от не уповнено. That's some bad wiring there. That's my gal. Я не уповнено, що я роблю. Hey, anyone got a flashlight? Wonder what this does. Uh-oh, made it pretty dark over there. Hey, I think we need a safety light over here. Що я зробив? Тому що я... Добре, гэта можна робіць. Давайте пакінем гэта як ёсць. Гэта можна робіць. That's the spirit. Nothing in here except a hexagal. Unlocked. Буду терпіти штуки. Oops. Опа, почекайте-ка. That fixed in no time. О, This way. я найди ремонтувати. Я можу цілий ланцюжок зробити ремонтів. Okay, that should take a little while for her to fix. That's a good girl. Ми проведемо зараз ремонтника, каб нам допомогти. Dark over there. That's some bad wiring there. Look at her go. Fixing problems just as quickly as Добре. А, ні, гэта я... I caused. Я навернется назад, так? Я могу привести Фикса Герл, каб яна допомогла мне. Should really fix that. Great, she's on it. Little farther. А так, як я підчепити туди далей? Locked. Unlocked. Ось так може бути? Притягнути увагу. How does this thing work? Ooh, sparky. Добре, давайте ось так. Hey, I think we need a safety light over here. Okay, that should take a little while for her to fix. Little farther. Все, яна пойде далей, так? Все, ну чудовно. Потрібно було вирубити світло, каб яна побачила, що там Don't fix іскрить. that too quickly now. That's a good girl. Єсть, отрималося. У наступний покой. Проведемо її. Someone Ось тут. should really fix that. Good girl. That's some bad wiring there. Давайте все зламаємо Let's просто. try this. Wonder what this does. Little farther. Добре, гэтай штуки поламаліся, і ми панель зламали у виніку. She'll have that fixed in no time. This way. Оп, далей пайшла. Цудоўна. Great, she's on it. That's Дає a good ради. girl. І пойде далей у наступний у коридор, і ми зараз доведемо її до наших дверей, і вона їх адремонтує. Yes, we made it.
home stretch. Yep, those controls are pretty fried. Ah, Е-е-е! no, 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 Я її викинув нахрен. little girl. Sorry. Так, почекайте. Ми можемо її вирятувати, може бути, з іншого покою ніяк. Oh, hey. Ось there він you тримається. are. I'm so happy to see you. You hang in there, girl. Так. Ми амаль. А ти не можеш підскокнути сюди і відремонтувати, ні? Чим можемо допомогти? Як її вирятувати там? Тут ми, по сутності, все зробили. Нічого ми не зробимо. Someone should really fix. А як? А що ще я можу? Давайте вернемося, може, ну, назад і порозмовляємо. Тому що я не бачу варіанту, як зараз щось зробити. Зараз зрозуміло, чому є волоси такі. Any ideas yet? No. Sorry. How can we get out of here? I locked the door manually before, but now I imagine Marikai's locked it himself. Our only hope is if there are systems he's overlooked. I'm going to find a way out of here. Okay, I'm gonna try to think of a way too. У мене ж нема ніяких. Glad to have you on the team. Anything to help out Captain Volta. Може бути. Я не сумніваюся. I hope you two will be able to work together. Shouldn't be a problem. We've done it before. You come close to me, I will poke your eyes out. Okay. Добре. Усе ж таки, один нападається варіант, гэта нешта придумати звонку корабля. Просто що. А що я можу зробити? Він там висить звонку. І річ тримається. О! Ось. Is that a box of cereal? Добре. А що коли ми. Aw. Зараз вроді може бути підходящий варіант. Okay, here's a hand. Grab it. Yes. Чудовно, трималося. Good job. Whew. Давайте приведемо назад. Over here. Okay. Let's be careful this time. I hope that hole is blocked up enough now. Давай. Амаль трималося. Look at her go. Fixing problems just as quickly as. Well, as I. Hey, that's right. Better get on that. That's my girl. Чудовно. Усьо, панелька відремонтована. Check it out, Hope. You did it. We're free. Attention, approaching red hangar. Упс. Prepare for sterilization. Oh no. Що таке стерилізація? І корабель зараз буде проходити ніяку стерилізацію. А божухна. Злосна імперія ніяка прям. Ого. Тут нахрен матриця відбувається. What is this place? This is where they build and store ships like ours. The Mog Factory? I'm afraid so. No. This is great. Instead of killing one Mog, we can destroy all the Mogs forever. Oh, and all the people in the factory too. Darn. There are no people in the factory. It's all automated, but I really... Great! Now we just have to figure out how to use that death ray. Death Ray? Yeah, you're right. A death ray isn't going to cut it this time. We're gonna need something bigger. Like a bomb. The only thing I've ever blown up was my family's oven. But with all the high-tech stuff on this ship, there must be something we can make a massive explosion with, right? Maybe, but I... So I'll
make a bomb. Figure out a way to dump it in the factory, and also a way for you and me to get the heck out of here and back to our families. Sound good? Not really, but if there's a chance it will get me back to my family, then it's the only option I've got. Not exactly a battle cry, but I'll take it. Вона така, я зараз придумаю, як подорвати нахрен усю гэтую фабрику, використовуючи літерально нейкі пульт для переключення, гэты самы шлем, вілку, лыжку і і абутак. Вона така, я зараз усё гэта нахрен подорву. Давайте працягваць. Wait, should I have written that down? Build a bomb, get it off the ship, and drive the ship out of here. No, I got it. Нам патрэбна усяго нічога, зрабіць бомбу. Якой можна будзе падарваць усю гэтую фабрыку. It's the last girl. The one that downed our vessel. What about her? She's significant to him somehow. He was willing to risk everything for her. Twice. Do you think he found a specimen that could troll the formation? Yes. I don't even think we need the other specimens. Render them all just to be safe. And incinerate the waste material after you repair the ship, Marikai. I'd rather the Council not find out about how you almost managed to lose a collector in the Badlands. Yes, sir. About the mother. You know the rules, Marikai. She came into contact with an unpurified primitive. Who knows how many diseases she's carrying? Yes, Thrushmaster. I'll initiate repairs and prepare the incinerator. Hurry, Marikai. There is a quiver in my blood. Глядзіце, карацей. Трошки мы даведаліся пра план. Яны шукаюць нейкую асобу, скажем так, ну, від нейкі пэўны. Не ведаю для чаго дакладна, гэтага не удакладнялася, але па сутнасці яны, падаецца, дзяўчынка Велла якраз таки тое, што ім патрэбна, нейкі матэрыял для чагосьці. Не зразумела. Вось. І яны па сутнасці збіраюцца зараз пачысціць карабель, ну, па тыпу, з дзяўчынкай у контакт не падыходзіць, а ўсіх астатніх дзяўчынак можна спаліць нахрен. Вось такая вось сітуацыя мелкая. Ну, яны ўжо не патрэбны, можна вось гэта ўсё біямусара, можна да яго пазбаўляцца. Looks like some sort of video game. I'm not going any closer. Добра, да яго мы не падыходзім, лішні раз не суемся. Выбіраемся адсюль. Oh, quit with the sad stuff, Mogchathra. You brought this on yourself. Так, што там бачно Looks так? like the windows have been sealed with some sort of force field. Усё закрылі, у нас увесь карабель закрыты па сутнасці, поўнасцю ў ізаляцыі. Thanks for busting us out of there, girl. What are you doing now? Warning people about that dangerous window? Good idea. We learned our lesson there, didn't we? There you are. And so nice and clean, too. Man, I really put some sweet holes in this thing. Так, у нас ёсць, зараз дадаўся надувны шэй у гэты самы наш інвентар. Цудоўна. Усё яшчэ не адказвае на пытанне, што мы будзем з гэтым рабіць. Так. Добра, гэта тое, дзе якраз такі тыпу імітавалася перасоўванне. Добра. Excuse me? Initializing. Hello, and thank you for considering the Space Weaver 6X for purchase. I have been programmed to be the most personable and accurate navigation system on the market. Just bring me a star chart, and I shall weave my yarns into a... Where are my yarns? What happened to my top spindle? Demo terminated. Service requested.
Добре. Уже нормально не працює. Нормально мы тут поломали все. От души, я бы сказал. System forbidden. I get the feeling something is supposed to go in this area here, but it's missing. I get the feeling something Добре. is supposed to go in Я this на шалік повинен в'язати. Гэта сістэма навігації, яка повинна зв'язати шалік, який накерує корабель у повну кропку. Але корабель якби нікуди не накеровується. debris in there. I can't get through. І тут ми не пройдемо. Space Weaver, can you take us out of here? The Space Weaver 6X can take any star chart and weave it into... Error. Yarn malfunction. Добре. Не готовы ён пакуль працаваць. Нам трэба яшчэ будзе прыдумаць, што з гэтым рабіць. Добра, якія у нас яшчэ варыянты ёсць? У цэнтральны можна пакой трапіць. Можеш перасунуць мяне, калі ласка? Hey there. I knew you were faking it. Hey, I go to a more sensitive location than you two, so naturally I'm more sensitive to power surges. Uh-huh. Let's see if this works. Hey, my head's normal. Well, I wouldn't go so far as to say that. But at least I didn't make it any bigger this time. Oh, there was a dead moth on one of my lasers. It was messing the whole deal up. Yikes! Could have been worse. You could have ended up half girl, half moth. Yikes! Oh, the stories I could tell, honey. Так, але гэта да ядра прыведзе нас. Yikes! Божуха. What the? Там, па ідэі, нам патрэбна... Яно дало нам як касцюм для таго, каб у радыяцыю выходзіць. Falling ship parts. Але без касцюма? I wonder what that funny light show is for. Магчыма, гэта ўсё прыкідваецца, і насамрэч нічога дрэннага не адбываецца, можна проста спакойна праходзіць. Man, that's pretty. Wonder what it is. Oh, that's the fusion orb. It powers the ship's defenses. Это оборона корабля. Dangerous? Not as long as it's on ice. And if it heats up? Omicron fission event. Ooh, that sounds like an explosion. Big one. Hey, what are you up to? Oh, nothing. I just like to keep track of where all the explosives are. Добра, гэта штука можна, у прынцыпе, падарваць увесь карабель, правильно? То бок, калі разыграць гэтае месца. Not sure if the space helmet is going to be much use, seeing that we're not really in space. I don't Чай, wanna гэта melt. сказаць. Hey, this thing is neat. Oh, and hot. Hot, hot! Attention! Do not remove fusion orb from refrigerated pedestal. Omicron fission event will occur. Can't take that trinket, I guess. З сабой не возьмем. Але Hey, this thing is neat. не магу, яно будзе горача, так? П'едэсталам я таксама нічога не зраблю. Але гэта наша магчымасць, каб выбухнуць усё. Няблага. That kind of tickled. Ну, па сутнасці, ўсё. Hey there. Oh, you want to come in? Here goes nothing. Thank you for traveling with us. You had an О, блін, не то натиснув. Thanks for choosing teleportation. It's so nice. Miss you already. Hi. Куди я ще можу трапити? Щоб такого понарабіць-то. Я пачыняў усе дзверы па дарозе, там, можа быць, мы нешта карыснае ў іншых пакоях There she пазбіраем. goes. Dumping the trash off the ship, I guess. Ooh, we almost got her, but not quite. А навошта нам Guess яна? I still need... Яна пракаментавала. Ну так, гэта тое, што дзе Шэй быў. Hi. Is there a problem here? Yes, this train is about to go out of control, and our young hero is nowhere in sight. I blame myself. Гэта той самы карцей, для тых, хто яшчэ не ведае. Мы зараз з-за таго, што мы на караблі, а гэты карабель, па сутнасці, пабудаваны, каб Шэю, малому хлопчыку, ну, ўжо тінейджеру,
падлетку, і каб яму было дзе бавіць час. Але ўсе лялькі па сутнасці ён вырас са сваіх лялек, так, і гэта адна з лялек, на якой ён ездзіць на цягнічку, на якім ён ратуе нешта здараецца, і ён ратуе бедных лялек на гэтым цягнічку. Ось, проста што ўсе гэтыя машыны яны пабудаваны, каб яму весела было, а Шэя зараз няма, і таму машынам як бы сумна. If this train is about to go out of control, shouldn't everybody get off of it? No, it won't go out of control until the moment the young hero arrives. Так, па сутнасці, гэта ўся пастанова, на якой Шэй ратуе бедны цягнічок. Справа ў тым, што Шэй не прыходзіць, і ім сумна, і патрэбна яны чакаюць, пакуль прыйдзе герой малады, за якога ўсё пойдзе не так, каб ім было весела. Why do you blame yourself? I bagged the young hero for life after a reckless stunt he pulled in the course of a rescue. But now I realize he was just trying to teach us a valuable lesson about safety. If the train isn't a runaway until your hero arrives, and your hero is missing, then what's the problem? If the young hero never arrives, then we have no purpose. Why do we exist? Do we even exist? You see? Экзістэнцыяльныя праблемы вязаных роботаў. Can I help? Sorry, but only the young hero can save us. У мяне ж ёсць надувны гэты Шэй. Can I ride the train? Didn't I just tell you it's a runaway? Also, no. We can't do anything without the young hero. Who is the young hero? The Lone Ranger of Bridge Danger! The Big Bopper of Train Stoppers! The Young Master of Rail Disaster! Prevention! His name is Shay, and his whereabouts are currently unknown. Are you sure I can't help? How do you know I'm not the young hero? The young hero has a face that shows no fear. Also, he wears periwinkle loungewear. Well, stay safe. Find the young hero. Only he can keep А нам патрэбна надзьмухаць гэта Шэя, які з намі, не? I could wear him as a costume, but that would be creepy. And also, I'd probably sweat to death. А не на сябе, ты можаш, калі ласка, на цягнічок скарыстаць? Не? Альбо на гэта самае. That could work, but not Добра, really, so... трэба надзьмухаць. Трэба прыдумаць, як яго надзьмухаць і запусціць цягнічок. Цягнічок у пэўны момант абваліцца, і калі мы ўпадзем уніз, мы тэарэтычна можам трапіць у лакацыю ніжэй, з іншага боку. Падаецца план. Оп. Well, that room is gone. Мінус пакой. Looks like the windows have been sealed with some sort of force field. Ice cream did not see that coming. Так, чат, слухайте, я зраблю невеличкий перапынак, так, на 5 хвілінак. Запашу рекламу, просто каб пазбавіцца ад гэтага самага, ад прыролаў рэкламных на твічы. А сам паснедаю ў гэты момант, добра? Зараз да вас вярнуся. Будем далей шукаць, як нам надуць Шэя. Надзьмухаць яго. Хутка вярнуся.
Так, есть. Дайте-ка я тут уже по верху просто горбатку буду попивать. Смачненько. Так, надзьмухать. Глядите, мне падаецца вось прямо гэтую штуку можна сказаць, каб надзьмухаць шею. I wonder if this whipped cream could make my blow-up boy more lifelike. Опа. Wow, maybe lifelike is too strong a word. Атрымалася. Definitely less flat, and the whipped cream doesn't leak out as fast as air. It actually patches leaks. Mr. Volta stumbled on the formula while developing his hull patch. You know, you can repair a flat tire with that stuff. Добре. В этом порядку зверху? Hey, you guys look like you got caught in some sort of ice cream avalanche. No, we're trying to cryogenically freeze ourselves. Some messed up junk has been going down around here, and we'd rather just sleep through it. Oh, I see. Mind if I have a look around? Knock yourself out. Just don't thaw us out until things settle down, okay? Задебался, пакуль пашот наготовала. Я литерально зараз пашот ел. Супадение такое. Так. Сюди ми можемо зайти? Ми можемо зайти сюди. Цудовно. Так, это я вже проверяв. Не, все в порядку, все на місце. Трофеї ведуть. Hi, Mel. Back to the junk room. Fingers crossed. Голова больше не росте. Already. Ні, з головою все в порядку. I'm not going through that. Wolf Creep will see me. Так, ми гэта з іншага боку туди просто прийдемо. Оп. Hey, this window is clear now. I wonder. Ah! Опа. Hey, it's the non-maiden. It's Bella. My name is Bella. Oh, yes, she's from my town. The one that sprayed me with water? What's she doing out there? More importantly, can she get us some food? О, дівчинки, у мене для вас дринні новини. Вас зараз усіх спалять. Are the other maidens in there? Oh, yeah, Drusilla's here, and your other sugar bunting friends. Hey! And some lovely girls from Mariloft with the most amazing featherwork. It is nice. Ось куди два поділися? Я літерально два їв. Я не жартую, я реально їв два пашоти. Скажи, у тебе там яшчэ гэты самыя тосты не былі з авакадо, не? I'm going to get you out of there. How? This monster's made of metal. I'm working on it. What happened to you after? Зараз ад їх доведаемся, що з ними здарилося. Gross tentacle dropped us into some sort of tube, and it just dumped us here. Bella, this monster is some sort of robot. It's a spaceship. Or at least it pretends to be. What? Long story. Tell you after. Magchathra, the Maiden's Feast. It was all a big scam. Oh, you must be one of the maidens from Obvious Town. Why didn't you warn us? She did, now that I think about it. We just weren't listening. I'm gonna find a way to get you out of there, okay? Hurry, Bella! So hungry! Or at least get you some food. Так, добре. Треба їх визволити, тому що інакше їх усіх спалять. Ну, якби тут нічого нового. Ми ведали, що вони тут, просто ми вперше самі порозмовляли з ними. Hey, Mel. Hey, Mel. Fingers crossed. Miss you already. Давайте в коридор. Who wants to go to the starboard? А, почекайте-ка, у мене є теорія. По-перше, ми можемо заблокувати той проход. Ось гэта. З гэтага боку.
Там нехта збягае мелкі. Я не ведаю хто і чаму і навошта мне патрэбнае, пакуль невядома, але давайте мы можем здабыць, чаму бы не здабыць. Я закрыю праход і просто тэлепартуюся з іншага боку і такім чынам зачыню, хто б там ні быў. Я не пазітыўныя дзверы. Пачакайце-ка, збег. Адсутнічае ўжо, хто б там ні быў. Я, можа, і памылку зрабіў. Можа, мне патрэбна знайсці яго зноў, і тады толькі... Ладно, давайте... Не, пачакайце-ка. Это я тут уже быў? Нешта на багатым, ну... А дзе істотка гэтая была, якую мы бачылі? Просто калі мы не сустрэнем, то якая розніца, правильно? Ой, не той націснуў. Не, вяртаемся назад. Не той націснуў. План на наступны тыдзень, дарэчы, у нас жа сёння пятніца, так? І трэба нешта канчаткова вырашаць, што мы робім з наступным тыднем. Принца Персії класічнага адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі, Вячеславіч. Глядзіце. Што думаю наконт наступнага тыдня? Таму што у нас няма такой прям гульні, якую мы будзем прям гуляць на наступным тыдні. Асноўныя як бы 3 стрымы на панядзелак, з панядзелка па сераду. План такі. Я жадаю, мне патрэбна вучыць польскую. Мне прям патрэбна яе ўжо вучыць. Мне патрэбна знайсці курсы. Трэба, дарэчы, мне жонка падкінула нейкія, трэба учора я не паглядзеў іх яшчэ. Трэба знайсці сабе курсы і імі займацца, так? Але каб падмацоўваць, скажем так, сваю польскую, я, можа быць, буду вылучаць час у панядзелак, я думаю, сабе. Ну, каб яшчэ дадаткова была практыка. Мне падаецца, цудоўная камбінацыя. Я магу тады гуляць што-небудзь на польскам і на польскай мове. І, можа быць, што-небудзь так і праводзім праходзіць. Хутчэй за ўсё, я не буду вытрымліваць цэлы стрым, таму мы будзем пераключацца на што-небудзь яшчэ. І давайте паспрабуем у панядзелак такое і зрабіць, гэта будзе трохі эксперымент. Я возьму гульню, пакуль што прапанаваны... Мне няма лепей варыянта пакуль за траўматурга, якога Арыгана прапанавала, але калі у вас ёсць нейкія ідэі, у ідэале гульня, якая квест, ну, нешта, дзе можна, дзе тэкст з'яўляецца, і ў мяне ёсць час перакласці яго. То бок, па сутнасці, гэта могуць быць візуальныя навелы, РПГшкі шматлікія, шмат чаго падобнага. У ідэале, каб была польская гучка, але гэта не абавязкова. Мне просто патрэбна хаця бы, каб тэкст быў. Як учора мы пагулялі у аўторак, у Divinity Original Sin 2 трохі на польскай, то было, у прынцыпе, нармальна, просто бліжэй пад канец. Я адаптаваўся мозг, ён перастаў чуць ангельскую, і пачаў я бачыць, я вачыма пачаў бачыць польскую, а не чуць толькі ангельскую, таму што польская не ўспрымалася спачатку. Так што, я думаю, нармальна, польская гучка не абавязкова. Ой, калі вам штосьці цікава, і там ёсць польская мова, і там ёсць канкрэтна вельмі важна, каб я мог кожную фразу, гэта не быў як Alan Wake, якім яны размаўляюць у мяне кат-сцэны ідуць бясконцыя, так? Каб мне можна было паглядзець, прачытаць да канца, і толькі калі я упэўнены, што я прачытаў, толькі тады працягнуць. Ось. Можна ў 16 11-біт паглядзець што-небудзь. Так. Ведьмара, ага. Но Ведьмар яны ж размаўляюць. Яны не спыняюцца. Ведьмар, на жаль, ён не спыняюцца. Ну, можа быць, я не памятаю, у першым, другім... Не, яны ўсе размаўляюць. Ва ўсіх Ведьмарах яны размаўляюць як размову. Там няма такога, што яны скончваюць сказ і маўчаць. Disco Elysium можа. Там ёсць функцыя пераключэння перакладаў. Можа сведчыцца паміж польскай і беларускай. А калі польская там неафіцыйна, фанацкі пераклад. Калі якасная, то нармальна. Ось. Просто якасць я не магу ацаніць. Абсалютна. Пакуль што, ну, разумееце, мне трэба нейкае рашэнне прыняць хутчэй за ўсё на стрыме, так?
Калі вы жадаеце, вы можете закінуць мне потым на пошту нейкія варыянты, я яшчэ пагляджу. Таму што я не ўпэўнены, што мне прям даследаванне будзе магчымасць. Frostpunk не падыдзе, таму што не хапае тэкста. Стратэгія, на жаль, не вельмі трапная ў гэтым сэнсе, акрамя тых, у якіх, ну, стратэгія, у якой можа быць шмат тэкста тыпу Stellaris'а, насамрэч. Вось, але Stellaris вельмі спецыфічны там тэкст. Я думаю, там шмат тэрмінаў і прыдуманых нейкіх эвентаў. Я думаю, гэта будзе мне прям занадта складана. Я не пацягну. Гэта самае, так, агучка не абавязковая. Агучка не абавязкова, не чапляйцеся за гэта. У першую чаргу тэкст. Просто ў мяне не той, каб шмат ідэй, і Disco Elysium гучыць як неблагі варыянт. Просто я яго зараз амаль праходжу, у мяне праходжанне зараз яго ёсць, я у вольны час яго якраз такі праходжу. З польскай я бы, можа быць, узяў прям з самага пачатку яго, але, блін, гэта так нудотна мне будзе чат. Давайте Disco Elysium не буду кранаць. Давайте я дапрайду яго, і тады, можа быць, зладжу на польскай. Мне патрэбна яшчэ, можа быць, там, мне там дзень-два, можа. Ну, я не ведаю, па адчуваннях пару дзён засталося там у гульню. Ось. Добра. І глядзіце, далей, акрамя панядзелка, я думаю, наступнае. Я жадаю Broken Age дапрайсці. Broken Age я не думаю, што мы сёння пройдзем, таму што яшчэ па адчуваннях нармальна тут так застаецца. Таму Broken... Я думаю, я жадаю яго дапрайсці, таму што і не шмат засталося, і файная гульня. Можа быць, давайте, ну, план мой такі. У панядзелак, з-за таго, што я не думаю, што поўны стрым выцягну, гульня нейкая на польскай, потым я пераключуся на Broken Age. Вось такі прыкладна план. А у аўторак і сераду, я думаю, што мы будзем па рулетцы гуляць. Што выпадзе, то выпадзе, так? То бок сёння будзем круціць рулетку на аўторак. Каб у аўторак паглядзець, што мы ў аўторак пагуляем. У аўторак будзем круціць на сераду, у сераду будзем круціць на чацвер, і так дойдзем да пятніцы, як звычайна. Узарваць вежу Арасакі. На жаль, яны там таксама размаўляюць. Яны проста размаўляюць, як размаўляюць. Яны ж не спыняюцца на кожным сказе. Ну, наколькі я памятаю Frostpunk, боже мой, Кіберпанк, то і там няма затрымкі паміж сказамі. Яны проста як катсцэна ідзе. Так я не той, каб магу ацаніць якасць польскага перакладу. Гэта трэба хтосьці, хто польскую прама такі рэальна ведае. Ведаеш што? Давай можам яго пазерскі нават і за гэта не чапляцца. Мне галоўнае, каб гэта не было зусім там шыічны пераклад на польскую. Ну, то бок мне карысці проста такога перакладу няма. У мэтах навучання мне карысці няма ад яго ніякага. Я бачу тры таўматурга. Ну, мне падаецца, таўматург пакуль вядзе, прям моцна. Ось. Добра, давайте тады таўматург на панядзелак. Я не ведаю, я яго трошкі глядзеў у Кодсін, дарэчы, раю вельмі да Кодсін завітвайце на YouTube. Рэгана, калі зможаш пасылачку на канал Кодсін закіне ў чатку. Вось, я ў яе глядзеў трохі крыху, мне спадабалася, і я такі, блін, калі-небудзь можа дабяруся, можа зараз самы лепшы момант. Загучка звычайна лепей успрымаецца і запамінаецца. Ну, для мяне важна, каб мне было цікава. Таму што калі моя, ведаеце, anxiety, мне слова на беларускай не ўзгадваецца, калі мне будзе сумна праходзіць на гульню, альбо мне будзе проста складана, то бок, мне аж працэс будзе адаптацыя, я даўно польскай не карыстаўся ўвогуле. А вучыць яе патрэбна, мне прям у ідэале за год бліжэйшы набраць B1 сабе, што рэалістычная здача, нейкая касмічная. Вось. Але хочацца сабе B1 атрымаць і, скажем так, вырашыць гэтую праблему, таму што ўжо які год у Польшчы я неяк не адаптаваны ні халеры, абсалютна. Трошкі это дзіўна. Ось, я колькі там, 3-4 гады ўжо прайшло. Вось, і мне бы B1 тады вывучыць, набраць, але гэта без курсаў не падцягнецца. З іншага боку, цікава будзе просто так вучыць польскую мне сумна. Я спрабаваў, калі пераехаў, я спрабаваў хаця бы які ўзровень набраць, я набраў там А1 і палову А2 дзесьці набраў, але гэта не той, каб мне прям цікава было, гэта вымушанае хутчэй. Вельмі шмат адправляецца на King's Quest. Колькі у нас? 7500 адправляецца. Дзякуй, вялікі прыбай.
Подлучай поляку у чаты канапы. Ну, я не жадаю, каб у мяне канал ператворыўся ў польскі. Я ж не для палякаў гэта раблю. Не, я буду шчыра ўдзячны там палякам, прыемна, калі табе цікавяцца людзі, але я, ну, моя мэтавая аўдыторыя, скажем так, не палякі. Моя мэтавая аўдыторыя гэта ўсё ж такі беларусы ў першую чаргу. Ось, таму і канал не... Я размаўляю час ад часу, да нас госці завітваюць, ну, там японцы, кітайцы, што там, канадцы, амерыканцы былі, узбекі былі, хтосьці там, ну, карацей, з кім па-ангельску размаўлялі, не памятаю, узбек па-ангельску гаварыў альбо па-расейску. Ось, я на ангельскую пераходжу, але у асноўным гэта, ну, такое, і гэта не пра тое, канал не пра тое. Вось, калі што, спасылачка ў чаце ад Арыганы, гэта спасылачка на канал Кодсін, завітвайце да яе, ёсць праходжанне таўматурга. Ось, яе файна глядзець даволі. Вельмі раю. У таўматургу самае файнае пачынаецца пасля пралогу, спадзяюся, мы да гэтага дойдзем. Ну, пралогі, вядомая моя слабая кропка, гэта проста тое, што забівае для мяне гульні, таму... Во, у мяне праблема, што агучаных чэшскай гульняў мала, і палова мне не цікава. Ну вось, так, мне... Як бы, ну, мяне нават не агучка цікавіць, хаця бы калі я буду тэкст і буду зачытваць гэта на польскай, гэта распрацуе мне гукавы апарат, я пачну разумець, што кажуць персанажы. Ну, як бы, Original Sin у мяне прям галава балела. Я там колькі, я 1,5 гадзінкі пасядзеў, і мне было складана потым, я паўдня адыходзіў з нязвычкі, просто таму што даўно гэтым не карыстаўся. Я разумею, што гэта штука часовая, то бок калі гэта проста карыстацца, то яно пройдзе. Ніякай праблемы там няма. Ось. Але гэта, канешне, моцна. Я што, прям наружу магу выйсці назад на вонкі? Ага. Добра, не, ўсё ў парадку, ўсё на месца. Ну давайте тады на... У нас адзінае, што засталося, гэта пайсці на цягнічок гэты. Давайте. Герой. Ваш герой прыйшоў. Вы можете отправляться на сваім цягнічку. Okay, so what does the young hero usually do in this situation? We never know! No one can predict the actions of the young hero! Great. Яно аўтаматычна выратавала іх. But he didn't do anything. Але ён нічога не зрабіў. Хвалю? Блин, я не поспел. Я в этот момент апранаў сабе. Блин. Чакайце-ка. Акенца просто адчынена, я ў гэты момент апранаў якраз такі пад касцэну, але я не паспеў штосьці зрабіць. Там можна было хвалю нейкую зрабіць. Давайте паспрабуем. Не трэба неяк зламаць гэтую штуку. Ці можна замовіць песню? Не, у нас жа няма песень, але вельмі трапная песня. Па ландку в колу грукатала. Давайте хвалю зробім, яны прапануюць. Добра, ладно, яшчэ давайте разбирацца, гэта будзе некалькі заездаў. Did someone say runaway train? Yay! We're all gonna die! So scared! Won't somebody help us? Оп.
Давайте хвалю зробимо. Опа, зачепився. Well, that does it. We're definitely getting shut down for good this time. Опа. What are we gonna do now? At least you guys. У їх там сябр розв'язався. I'm a train conductor. I only do trains. Опс. У їх герой лопнув. Забанено назавсюди. Так. Hey, think you could twirl this mess of yarn up for me? It's what I was born to do. Так, зараз ми гэта распрамім. Bon Оп. appetit. Much better. Ну як? Обмотали просто. I don't think she needs any help with that yarn. Not from him anyway. Цудоўна. Гэта павінна быць дастаткова для нашага як яно, для апарата кіравання, правильно? Я магу даць табе вось гэта? Fork? My name, it's Lorraine. Lorraine? I need you to do something really important for me. I've been waiting to hear those magic words all my life. Space Weaver. Hello, and thank you for considering me. Yes! Так, ёсць ніткі, ёсць шалік. So, can we go somewhere now? Absolutely. Somebody hand me a star chart, quick. My needles itch. Ён можа зараз нас адправіць, куды мы пажадаем. Приколдес. This giant scarf reminds me of something. Літаральна шалік з той лялькі навязалі. Так. Нам патрэбна адправіць гэты карабель у цэнтр гэтай усёй хрэні і выбухнуць. Так, толькі не караблём. Па сутнасці, карабель нас павінен увесці адсюль, а мы павінны выбухнуць ядро там нейкае, хутчэй за ўсё выкінуць просто куды-небудзь. Я думаю, гэта будзе план. Давайте паразмаўляем. Можа быць, нейкую ідэю нам падкінуць. Any ideas yet? No. Sorry. Няма нейкіх ідэй. Цудоўна. Ёсць яшчэ размова з ёй. Давайце-ка. Your son is fine, by the Тым way. сынам усё ў парадку, He ён jumped off the ship саскокнуў when з I got карабля. home. He's probably relaxing on the beach, enjoying the sun. Well, that's something at least. And my husband. I didn't see anyone else, but maybe they're together. I hope so. I just wish I could fly back and get them. Well, let's just make sure that's part of our escape plan. Так, што за Марика? Што гэта за ваўчок? Marikai? Yes, he's the security officer for the Laruna Elder Council. And a high-ranking member of the Thrush. Можеш патлумачыць пра структуру ўвогуле? Што у вас там адбываецца? Што такое Thrush? What's the Thrush? The dominant political party of Laruna. They think of themselves as more than that, though. To them, they are a special, privileged race of people, obliged to lead the rest of us. Угу. Па сутнасці, у іх ёсць нейкая рада, якая кіруе ўсім, ну, па сутнасці, свая мясцовая дыктатура, потому што лідыруючая партыя, скажем так. І яны бачаць сябе як правадырамі для ўсяго астатняга народу. А вось гэты ваўчок, гэта насамрэч афіцэр бяспекі у гэтай рады. What's Operation Dandelion? I thought Аперацыя Дюхмухавец. it's my family and me, searching the galaxy for a new home. But apparently that was only phase 1. Phase 2 seems to be something more sinister. Listen, we have to stick together. Let's put the past behind us and team up to stop this horrible business. You want to team up with the captain of the ship that's been terrorizing your homeland? Yes, if you're willing to team up with a girl you just met. Who already lied to me once. Well, yes. On accident. Deal. Can't stop us now.
can I ask, why did you choose to go on this crazy mission? It wasn't an easy choice. But they said Loruna was dying, and volunteers were needed. Thousands applied, but we were chosen. We felt special. And they filled us up with all this nonsense about it being a noble sacrifice. Yeah, that kind of thing can be pretty convincing. Want to hear how the plan is coming along? Okay. I still need to make a bomb. And I still need to find a way to get it off the ship. And I still haven't figured out a way to drive the ship out of here. По сути, у нас So I've got нічого. more work to do. Так, у нас доходить праця. You have a plan. Добре. Наверное, не тільки шмат може допомогти. Ми можемо про шлем нечто зробити? Давайте пробіжимося по покоях, може нечто придумаємо. Зараз, скорее, вже системи усі у нас, плюс-мінус під контролем. Тут нема нічого. That's the spirit. Кто-нибудь? Не? Добре. Не вельми допомагає. Turn that frown upside down. Не то я. Это ўсё адчынена для мяне ўжо. Мне патрэбныя новыя ідэі. Я не упэўнены. Як бы глобальна план мне зразумелы, так? І што рабіць, я ведаю. Мне патрэбна вывесці карабель адсюль, кіраваць ім, ну, атрымаць кантроль над караблём. Гэта можна зрабіць з выкарыстаннем вось таго штукі, якая звязала шалік. Яна, па сутнасці, касмічны шалік, навігатарскі шалік яна вяжа. І можа перасоўваць нас, куды мы пажадаем. Нам толькі патрэбна, па сутнасці, план палёту зрабіць для яе. Гэта наша штука. Плюс наверх яшчэ. Нам патрэбна зрабіць бомбу. Бомбу можна зрабіць... пачакайце-ка. Я, можа, неправильно... Не, давайте спачатку тое, што я хацеў праверыць, таму што я жадаў да ваўчка гэтага Мэрилота, неважна, чала, карацей, бяспекі ваўчка, да ваўчка пайсці. Паглядзець, што, у якой яго там справы, можа быць, нешта новае з'явілася. That's the switch he used to unlock that door over there, back when he was fake trapped. I can't get to it while he's over there. Looks like some kind of chart. Can't get any closer while Вось гэта. is around, though. Добра, ён нам якраз таки будзе перашкаджаць дабрацца, нам патрэбна нешта These прыдумаць. big surveillance screens don't seem to be working. That's good. He won't know what I'm up to. Я магу нешта... The only thing this trigger is good for is firing Alex's death ray. And no! The only thing this trigger is good for is firing Alex's death ray. I don't think this helmet would do much. Ну, гэта ўсё more than нічога не keeping дапаможа these to нам. myself. I don't want to cut that. I don't think stabbing his video game system. I'm keeping these to myself. Я просто атакую ўсё, што магу. Too much good there. I don't think the trigger to out. Oh, quit with the sad stuff, Mogchathra. You brought this on yourself. Weird. These look like styrofoam props. I think I found your bedroom, Dutch. Where the magic happens. Between you and this spoon here? No. That guy, me and him had a big beef over a dame. Who won? Don't see him around anymore, do ya? Так, Лучка проіграла у їх нейкую бойку. Але ж... У мяне не толькі шмат ідэй пра мала. Што яшчэ я магу зрабіць?
Мне патрэбна абысці ваўчка нейкім чынам. Табе можа паразмаўляць. Space Weaver, can you take us out of here? Bring me a star chart, and the fabric of time and space shall be knit to serve your passage. Добра, гэта не дапамагае. Пакой з трофеями. За пакоем з трофеями, по-моему, проход нейкі быў уже. Давайте пройдем. You haven't eaten in at least an hour, have you? Joe! А, я не магу з таго боку падысці. I'm not going through that. Wolf Creek will see me. Можа яго там увагу патрэбна прыцягнуць. Maybe I can unlock the door by... Оп. Uh-oh. I better get out of here. Опс. What's going on in here? О! А коли він буде тут розбиратися, я можу вибити з іншого боку. Looks like this door received some damage in the crash. Some exposed wires here probably set off that alarm. Better do some quick repairs. That was close. Я поспею? Hey, Mel. Давайте-ка тады. Раз што мне пролезці. Як там да яго трапіць? А, я павінен дайсці да пакоя шэя хуценька. І праз пакой шэя ўжо я змогу трапіць у той же самым да гэтага ваўчка проста з іншага боку. Правильно? Атрымаецца? It's the trigger to Так, яго там няма. Цудоўна. I'm sure we're far out of range now. Not my best wiring job, but it looks like it'll hold for a little while. Блин. At least until I can get the real repairs done. Now where was I? Гэта недастаткова пашкодзіў. Давайте ножом паспрабуем разрэзаць дроты гэтае. Блин, я так і думаў, што на ножикам патрэбна парэзаць. Hi, Mel. Fingers? Thank you for traveling with us. Ёсць? Давайте, где там ножик? I don't Ратуй. wanna cut that. Ну, в смысле, ты не ожидаешь? Do you Shellmound girls still have the hooks on your costumes? А гэта навошта? Don't tell me to pick the lock. I've been trying for days. Can I have a hook? But then how would we get food? When the rats run past the door, this hook is the only thing I have to catch them. Not that she's been able to catch one yet. They're too fast. I'm gonna find a way to get you out of there, okay? Hurry, Їм потрібна їжа. hungry. Or at least get you some food. Угу. І резать яны не жадають. Ну, я резать я не могу. I don't want to cut that. She is really doing some damage with that hook. Карацей, яна, ведаеце гэтыя палоскі на зямлі? Яна спрабуе круком, якія ёсць на іх касцюмах, яны ж там з рыбацкай вёскі. Яны спрабуюць лавіць пазукоў, якія бегаюць па караблю. Гэтым як бы іх план. Праблема ў тым, што мне, можа быць, гэты крук і патрэбны, просто што не атрымаецца яго просто так атрымаць. Мне патрэбна ім ежу здабыць, а ежу, а як я ім ежу здабуду? На кухні тое, што я спрабую здабыць... А, пачакайце, не, ёсць ідэя. Я магу здабыць ім ежу. Але мне гульня дазволіць, конечно. Альбо я магу ваўка просто увагу яго перацягнуць. Давайте я зноў перацягну увагу. Cover your ears, girls. Time for Я my паспрабую, замест таго, каб красці гэты спіс, я паспрабую выпусціць дзяўчынак. Калі не атрымаецца, то пойдзем на кухню. Here goes nothing. All there? Great. Давайте экран націснем там. Штуку гэтую.
Оп. locked. Опа, двери зачинені. Чудовно. Він там застанеться. It's a chart with stars on it. Добре, він... That does it. I'm breaking that lock. Усё. Ён вылез. Але ў мяне ўжо ёсць маршрут. Так што караблем можна ўжо кіраваць. Гэта вырашае частку нашай праблемы. Так. Гэта аднясем у пакой кіравання. На, трымай. Converting star chart. Weaving nav scarf. Preparing decryption mechanism. Initializing warp and wolf drive. Intake calipers in position. Weave thrusters at viscosity. Spindle at rotational velocity. Deploying nav scarf in 5. Няўжо ён прям зараз нас перанесе? 4, 3, 2, 1. Nav scarf deployed. Drive thread engaged. Nothing happened. І нічого не... We were already located at the destination Ага. by the star chart. Блін. Obviously a drill. I hope that I passed. Short, safe trips are the best. Карацей, справа ў тым, што гэты ну, кірунак, які мы там знайшлі, ён якраз таки туды же, дзе мы зараз і знаходзімся. Нам патрэбна змяніць маршрут, каб гэта спрацавала. На The Lost Vikings адправляецца 100, дзякуй вялікі. Мы будзем круціць рулетку хутка, дзесьці можа гривенек праз 5. Можем нават зараз, у прынцыпе, пакруціць. Калі у вас ёсць жаданне на нешта закінуць, мы круцім рулетку на аўторак. У аўторак мы будзем гуляць у тое, што выпадзе на рулетцы. У панядзелак я возьму сабе, паспрабую невялічкі урок гэта, польскай. Зарабіць. Хутчэй за ўсё будзем таўматурга, таму што у нас там ажно 3 чалавекі за таўматурга сказала, выказалася. Таму, думаю, в прынцыпе, неблагі варыянт. Так, у прынцыпе, мы тут... Перамаляваць я малаверагодна магу што-небудзь. Даю вам просто дадаткова яшчэ 3 хвілінкі, там, можа, нават не 3, пару хвілінак, калі вы ждаце на нешта закінуць, закідвайце зараз. Вось, і пасля гэтага я буду круціць рулетку. Looks like the windows have been sealed with some sort of force field. Што ў мяне, якія варыянты засталіся? У мяне патрэбна... Давайте пойдем да маці гэтай. Я забыўся, як яе клічуць. Але яна называла сваё імя, насамрэч. Any ideas yet? No. Sorry. Давайте я распавяду. Want to hear how the plan's Давайте. coming along? Няхай план. Okay. I still need to make a bomb. Трэба зрабіць бомбу, так. And I still need to find a way to get it off the ship. And Мне ведам, як скінуць яе з карабля. still haven't figured out a way to drive the ship out of Ну, яна нават не пацверджвае, што мы ведаем, як адправіць да канца сюды карабель. As you have a plan. Ладно. Можа быць, на кухні мы ўсё ж таки можам ежы здабыць для дзяўчынак? Яны нам круг тады дадуць. I don't think this helmet would do much good there. I don't think this helmet would do much good there. I don't need to wear a helmet. There's plenty of air here. Ён проста выглядае як цудоўная штука, дзякуючы якой можна скласці шмат ежы, так? Толькі пад напалогу патрэбна пакласці тады. Можа, Better not. It might upset her to see her son's. I think I should save the star chart for that navigator rope. She's already got shoes, and they're more space appropriate. Hey, the talking knife. What side do you think he's on? Knives are, by definition, in the middle of any division. Neither side can claim them. Sunshine,
You always were the only one who guided me. І яшчэ на вікінгаў 100 адпраўляецца, дзякуй вялікі. Будзем зараз круціць рулетку. У мяне пакуль ідэй няма, ўсё роўна, што нам зрабіць з караблём. Давайте-ка. Яшчэ сотенка адпраўляецца, дзякуй вялікі. Я пакуль не забраў наш спіс галасавання. Зараз я толькі адчыняю наше коло. Кола ёсць. Цудоўна. Давайте. Вось гэта будзе. А не, яно было не так давно, мне падаецца. Давайте вось такое. Так. Далей забіраю наш спіс галасавання ўвесь. Я думаю, ўсё ж таки там была размова з РВДакам. Я думаю, ўсё ж таки Don't Starve Together ўсё ж таки пераназваць, прыбраць частку КААП, а просто пакінуць Don't Starve... О, так, не, я забыўся важную штуку зрабіць. Это прыбраць усё. Зрабіць ўсё ж таки просто Don't Starve Together, просто для таго, каб было прасцей набіраць гэта асабіста на тэлефоне. Але я гэта, можа, пазней зраблю, пакуль пакіну як ёсць. Так, вагу дадалі. Вось. Вакол мяне гуляюцца зараз. Ёсць у нас усё. Можа быць, дарэчы, у мяне была такая думка, час часу, можа быць, праводзіць рулетку з роўнымі шансамі для ўсіх. Гэта было бы, можа быць, цікава, але не тое, каб часта, то бок, таму што, ну, гэта не як асноўную такую рэч рабіць. Просто час часу. Даваць больш шансаў мелкім гульням, скажем так. Можа быць, на сераду так пакруцім спецыяльна. То бок, ну, саўторка на сераду. Так, у нас, ну, понеслося. КААП раз у нас заўважны, Элес у нас таксама КААП. Дзе наша КААП яшчэ? КААП. Усё добра. Зараз перамяшаем усё. Глядзім. І мне падаецца, можна запускаць. Паехалі. Крыху там не дацягнула до The Lost Vikings. Прям зусім крышачка там прям амаль нічога заставалася. Але перамагае у нас Dismantle. Dismantle у нас прасоўвае Юджин. Таксама, як і Windblown, выпадаю, таму будзем гуляць у Dismantle у аўторак. Віншую Юджина, калі ён у чаце. Пакідаю. Так, мне трэба адзначыць гульню як пераможцу. Так, дзе нашыя пераможцы ўсе? Так, пераможцы. Дадаю. Перамагае сёння. Это у нас 92-я гульня, якая перамагае ў галасаванні. Dismantle. І перамагае у нас колькі яе пунктаў было? Зараз пагляджу. Dismantle. 21 000. Ну, вельмі неплохо, вельмі салідна. Так, Dismantle ёсць. Гэта мы, нагадваю, мы будзем гуляць у яе ў аўторак. У панядзелак я зладжу стрым сабе па польскай і, хутчэй за ўсё, я Broken Age, калі стамлюся, я пераключуся на Broken Age. Broken Age засталося насамрэч не шмат, а хочацца яе дабіць. Так. Але тое, што пазначана КААП, адразу дае знаць, што гэта КААП. Нават і асабліва тым, хто тым, хто не... Тым, што Together гэта КААП-версія. Ну, тыпу, для тых, хто не ведае. Зразумеў. Не, без праблем. Пропусціў. Віншую перамогу Dismantle. Давайте, можа быць... Нам, звычайна, апошнім часам траплялі гульні, які мы праходзілі ўжо. Ну, як бы ўжо пачыналі. Альбо ведаем пра яе. Напрыклад, Half-Life 2 я не вельмі сэнсу бачыў шукаць трэйлер на Half-Life 2. Можа было б цікава паглядзець у рэтраспектыве, але... Усё ж такі. Так... Ёсць у нас Dismantle. Давайте на Dismantle паглядзім трэйлер.
Я яшчэ гэта раблю таму, што трохі падзабыўся яе. Я ўжо не памятаю, так. Давайте трейлер пошукаем. Dismantle трейлер. Это вось яна. Гук павінен быць. Я спадзяюся, гук ёсць. Оп, не тое, націснуў. Давайте якось так подивимо. Я разумею, што я кажу просто як чалавек, які не вельмі разумее, пра што гульня, так? Ну, я глядзеў нешта пра яе раней, але з галавы вылецела. А што такое, чаму падвісла? Можна, калі ласка? Ось, усё, адвісла. Я, як чалавек, які не ведае, пра што гульня, яна вельмі выглядае мне Project Zomboid нагадвае. Прям вельмі нагадвае, просто трошкі, я так разумею, механікі іншыя. Але шмат у чым гэта нагадвае яго, то бок Project Zomboid. Так, выглядае як Project Zomboid. Прям вельмі падобна. Так, ой, ну, гэта Юджин. Справа ў тым, што я забываюся час ад часу, што гэта чытаецца як Юджин. Для тых, хто не бачыць чат, для тых, хто глядзіць гэта ў запісу. Нікнейм шмат О і UGN у ангельскай ёсць. Яна, насамрэч, гэтае О не чытаюцца. Яна, насамрэч, чытаецца Юджин. UGN. Вось, як мы вызначылі не так даўно. Пра гэта я магу забыць зноў, таму выбачаюся. Па адчуванні гэта не Project Zomboid, дарэчы. Ну, мы даведаемся пра гэта ў аўторак. У аўторак будзем прыглядвацца, разумець, як яна працуе, і будзем цікавіцца. Дарэчы, можа, яна ў падпісцы ёсць. Dismantle. Не, няма ў падпісцы, на жаль. Ну да ладно. Можа, мне на якой платформе ўсё ж такі ёсць. А мы вяртаемся зараз да Broken Age. Зараз я вам переключу экран. Яна ўжо з'явілася, ўсё нормально. Гэта носіць прямо на фоне вельмі моцна. Але я проста гэта па першаму адчуванню, то бок, ну, глядзіш на трэйлеры, такі я бачу Project Zomboid. Вядома, што гэта не заўсёды праўда. Добра табе працаваць. Так, што ў нас? Што ў нас? Мы спрабуем падарваць, зрабіць бомбу, падарваць нахрен цэлай вулей гэтых пачвар, насамрэч караблёў, якія тыпу ратуюць іх, не ведаю, цывілізацыю невядомым мне чынам. Але яны шукаюць нейкі пэўны матэрыял, я так разумею, біёматэрыял, можа быць. І наша Велла, яна якраз такі вельмі падыходзячы варыянт, астатніх дзяўчынак збіраюцца проста спаліць. Взорвать хоть 9 же Арасаки. Ну, подобно. Давайте поспробуем... Давайте проверим, ці можем мы забрать у гэтай... Я спробую хоть неяк бомбу зрабіць. Так, вось ты. Ага. У шлеме яно трапіць, але без ахалоджвання яна вельмі хутка перагрузіцца, так? А чым мы можам ахалодзіць? Мне патрэбна па сутнасці льда накідаць у гэты у шлем. Можа быць, пена гэтая спрацуе, якой мы налілі ў шея надзьмуханага. Можа, яна падыдзе?
Так, может быть отсюда Is что-нибудь this уже? stuff for real? Ладно, мне не только подается, что у меня I шмат don't вариантов. think a big bowl of room temperature whipped cream will really help me much. Ну так, яна недостатково холодная. Это просто крем. Есть вероятность где-нибудь что-нибудь прям холодное добыть. Это носить просто жесть. Передать не могу. Мелкая просто... Что с тобой, Люцик? Уходить, кричить. Уваги не хапаю коту. Дайте я уваги трохи коту дам. На коленки себе посадил трохи. Я разумею, что он долго не утрымается, але увагу отрымлівае. Ось, а то мне падаецца, ему просто уваги не хапаю. Сестрычка гуляться з ім не жадае, она десь там адпачывае. Ось, каля мяне зараз будзе тусіць, ужо з каленак устаў. Ён не вельмі любіць прям на ручку сядзець. Але увагу атрымаў, ужо трошки падсупакоіўся. А як тады тыя два збіраліся ў гібернацыю, калі крэм не халодны? У сэнсе, якія два? Ты якія зверху? Там жа роботы, яны ім пофіг. Яны такія, ей, лавіна з крэма салодкага. Warning. Objects placed into this trash chute will be jettisoned from the ship. Jettisoned off the ship, you О, see? дакладна. Very interesting. Вось праз гэту штуку можна будзе выкінуць... Warning. Objects Добра, placed мы ведаем, into як this trash мінімум, як chute will be пазбавіцца jettisoned ад from the ship. таго ядра. Jettisoned off the ship, you Таму see? што гэта з карабля будзе Very скідвацца. interesting. Гэта нам падыдзе. Гэта варыянт. Так. Дайте-ка момент. Зараз яшчэ. Так, мы ведаем, як бомбу скінуць з карабля. Добра, плану ёсць. Часткова. Нам не хапае зараз... Як бы ўсё складваецца ў галаве, праблема хутчэй у тым, што я не вельмі ўпэўнены, як ўсё гэта прагарнуць. Нам патрэбна неяк ядро гэта данесці да вось гэтага месца. Нам патрэбна неяк навігацыйны шалік перарабіць. Нам патрэбна здабыць ежу ў ідэале для дзяўчынак. Таму што без ежы яны могуць мне крук аддаць, а я гэтым круком, магчыма, я шалік і перавязаць і магу, як пажадаю. Рудзі Еўропку запусціў, цудоўна. Калі ў яго інтэрнэт запрацуе, таму што ён ужо трэці дзень спрацуе гэта зрабіць. Мне падаецца, он кожны дзень паляпшэнне робіць і спрабуе ўсё гэта, каб запрацавала на яго вясковым інтэрнэце. Так, патрэбны план. Патрэбны план. Дзе б ежу ім здабыць? Просто ежа ёсць як бы на кухні. Праблема з ежай на кухні ў тым, што яна просто нікуды не ідзе. Вось яе можна выклікаць там трохі. Дзе там шлем? Такі запусціў, але на 720p. Ну, вядома, там ён скідваў, як у яго з інтэрнэтам на аддачу. І інтэрнэт на аддачу самае галоўнае, калі вы стрыміце. Там рэч, моц кампа і інтэрнэт на аддачу. Пры гэтым моц кампа менш нават, чым... там мінімальная патрэбная як бы моц, каб і гульню пацягнуць, і OBS адначасова, каб ён мог перапрацоўваць. Калі гэтага хапае, вы можете ўжо аддаваць. Але вось у інтэрнэт, нават з моцным кампом можа ўсё ў інтэрнэт уперціся. Нічога вы з гэтым потым не зробіце. Добрая раніца, вы глядзіце, ёсць адзін варыянт. Там разборкі нейкі робіць свае. Яно спрабуе, пускае проста руку і нічога не робіць. Не робіць, назад вяртае. У папярэдні раз яна спрабавала вытрасці на падлогу, але на падлогу нічога выставіць нельга, так? Каты, вы што там робіце? Так. Вось гэта так апіл.
Але яна выкідвае халера ведае куды. Я магу там нешта зрабіць хаця бы. A smile makes everything seem better, don't you think? Давайте вось на гэтым пакінем. Добрай раніцы і падыдзем туды. А там на паузу нельга націснуць? Да не. А, пачакай-ка, рэальна, ён там нешта... Там значочак паузы з'яўляецца, ты маеш рацыю. Нешта ў галаву не прыходзіла. Як бы сімвалы ёсць, але я такі, ну ён хутчэй за ўсё анімацыю скіпне. That's enough. Stop right there. Вось, няхай яно тут будзе. Цудоўна. Я не падумаў, што можна спыніць яе. Гэта тое, што нам патрэбна. Мы ежу зараз здабудзем. Можа і так апілу гэтай патрэбна забраць будзе. Так, ты. Ідзі сюды. This grabber arm doesn't seem so grabby for Shazen. Oh, whoops. I left that hanging out. Go back in, yarn arm. Oh, sorry. I was going to clean that up. I promise. А я магу? This grabber arm doesn't seem so... I think that's enough for right now. I think that's enough. Так, яно не атрымліваецца насамрэч. Што бы мне такога зрабіць тады? Я магу адразу? Is handy to have around. Even ew. I don't want a severed arm. Да мне не рука адразу. Ну ладно. Па-па-па-па-пам. Я нават не ведаю. Я літаральна зрабіў. Дарэчы, паласос адправіўся, збег. Вось яно што. Вось навошта мне патрэбна. Так. Бачыце, ад мяне паласос гэты з'язджае, так? Лосмок. І мы зараз закрыем праход і тэлепартнемся ззаду, каб злавіць яе ў пастку. Тэлепартуемся. Who wants to go to the starboard passageway? Яе моцна крыватыкавалі на выхадзе. Глядзіце, тады ўжо ўсе стаміліся ад адвенчур. Ну, большасць, як бы, аўдыторыі. Ooh, I almost got her, but not quite. I guess I still need more of an advantage. Нейкая перавага патрэбна. Ну дык вось, глядзіце, не, ўсё нармальна. Я не прадумаў наадварот. Усё, нармальна. Вось гэты праход зараз закрыты, яна зараз не збяжыць ад мяне. Вось. Я памятаю, што нармальна на яе водгукі былі. Ну, я памятаю па-іншаму. Я памятаю, што на яе добрыя водгукі былі, проста яна не прадалася. Вось усё. Таму што людзям проста надакучылі квесты збольшага. Вось. Але каму былі цікавы квесты, тыя вельмі шанавалі. Тым Шафер увогуле на сябе літаральна цягнуў увесь жанр доўгі час. Зараз адвенчуры насамрэч яны ёсць. Яны проста сплавіліся жанрам з іншымі гульнямі. Раней просто была жорсткая розніца. У цябе альбо шутер, альбо табе гісторыю расказваюць. І ты альбо гуляеш у гісторыю, у якой шмат патрэбна чаго рабіць, розных пазлаў, і штосьці вырашаць, там галавой думаць. Альбо ты толькі страляеш і не думаеш максімальна. І у цябе ёсць толькі две вось гэтыя супрацьлегласці. І потым гэтыя жанры проста сплавіліся, і таму я скажу, па сутнасці вашай адвенчуры яны пераўтварыліся ў той жа Uncharted, напрыклад. Альбо The Last of Us. Вось он прыклад адвенчуры з шутером. Вось. Альбо увогуле, ну як бы як жанр сам, ён як бы просто расцёкся ў іншыя жанры. Неабходнасці ў асабістым вось жанры, які вылучае толькі point-and-click квесты, ну няма ўжо. Такой прям вострай неабходнасці. Акрамя выпадкаў, калі гэта прям цудоўная нейкая гісторыя. Ось. Пам-пам-пам-пам-пам. Так што ёсць запыт на нейкія прям, можа быць... Я думаю, што пройдзе час, і людзям будзе засумуюць па гэтым самым, па point-and-click квестах. І будуць ждаць штосьці гэткага. Але, можа, і не факт. Ну, я бы мог сказаць пра тое, што... Пры гэтым, што цікава, візуальныя навелы ўсё яшчэ жывы.
Ну, яны нармальна сабе адчуваюць як жанр, хоць ён не такі прям гіганцкі, як жанр, але ён жа значна больш як весялей бадзёры, карацей, у параўнанні з point-and-click квестамі. Так што, калі вас цікавіць канкрэтна, каб вам гісторыю распавялі, то гэта вось, па сутнасці, навелла. Кніга, па сутнасці, інтэрактыўная, вось і ўсё. Так, а я... Так. Я спрабую злавіць гэты пыласос. Так. Робот. Давайте патрасем, і ён паспрабуе збегчы ад нас. More cereal, please. Оп. There she goes. Оп, і паехала нас, так. Пабеглі за ім. Ён не даедзе да таго, каб выкінуць рэчы. Таму што я заблакаваў там праход. Опа. Не-не-не. Блин. Ён занадта хутка перасоўваецца. Мне проста патрэбна бегчы да тэлепорту. Тады я паспею. Пакуль ён перабіраецца. More cereal, please. There she goes. Hi. Who wants to go to this? Here goes nothing. Ooh, here she comes. Не поспела. Ага. Моё. Hey! Nothing but dirty floor cereal for my troubles. Well, at least she left the chute open. І гэтая штука адчынена. Цудоўна, мы вырашылі дзве праблемы адначасова. Back to the next. Call of the Sea. Назва, падаецца, знаёмая. Давай-ка я пагляджу. Дай-ка, зацаню. Таму што мне... Я, ведаеце, якую гульню зараз жадаю? Ну, вось, яе не існуе, але я жадаю вельмі. Можа быць, яна існуе, і я пра яе просто не ведаю. Можа быць, вы мне дапаможаце. Я вельмі жадаю гульню пра мора, пра караблі, ну, па тыпу, пра паруснікі, так? Але з усім мелкім менеджментам і падарожжам, то бок. Па сутнасці, я жадаю нешта тыпу Mount and Blade, толькі пра гэтых самых, пра марскія бойкі. У ідэале з такой рэалістычнай графікай і не аркаднай баёўкай. Такі плюс-мінус блізкай да сімуляцыі, прям. Вось, не абавязкова, каб я ад першага твару ўсім кіраваў, неважна, як я буду кіраваць, мне галоўна, каб кіраванне караблём было. Pirates Gold. Піратскі асасін, ён занадта аркадны ў гэтым сэнсе, але ён блізкі да таго, што я жадаю. Калі б я жадаў такога, як асасіна, я бы хацеў бы... Я магу пагуляць у Skull and Bones. Але, дарэчы, ён там нешта не вельмі. Call of the Sea, давайте я зараз гуглю. Call of the Sea. Так. Нешта бачыў. Гэта таксама point-and-click quest, па сутнасці, так? Але проста ад першага твару, ну, па сутнасці брадзілка першага твару. Асобы ад першай, так. Pirates Gold, давайте-ка Pirates Gold. Pirates Gold. Не, пачакайце-ка, мне нешта... Pirates. Я нешта мне не гугліцца нармальна, яна. Pirates. Лічнік. А ў Steam яна ёсць? Мне ёсць сідмейрскія піраты, я ўсіх бачу. Давай я погуглю, можа так, таму што ў Steam мне не бачна. Pirates Gold. Я зразумеў, прям вось такая старая. Не, я нешта больш сучаснае. Не гульню 83-го года, калі ласка, нешта больш сучаснае, тыпу, пажаданае пасля, можа, 16-го года.
А, не, на Sega... У мяне канкрэтна яе не было на Sega. Ось, але вы разумееце, пра што я. Па сутнасці, я жадаю карсары, але не карсары. Таму што карсары для мяне не той, каб састарэлі, але я не жадаю іх гуляць. Вось, таму калі ёсць нейкая штука, больш сучасны такі займеннік, і прапрацаваны. Мне важна прапрацаванасць. Я жадаю, па сутнасці, Mountain Blade толькі на караблях. Вось чаго я жадаю. Мне ёсць жаданне такой гульні, я такое нешта не бачыў. Каб выходзіла, альбо збіралася выходзіць. Вось. Была цікавая плюс-мінус як канцэпт, мяне зацікавіла, я даў сабе у вішліст, але яна хутчэй за ўсё не атрымалася, там Abandon Ship, по-моему, называецца. Abandon Ship. Так, яна так і называецца. Яна нешта там, калі выйшла, зміксаваныя водгукі былі, але яна, па сутнасці, яна не як бы прям гэты сімулятар, блізка да таго, што я жадаю, але я не ўпэўнены, што гэта тое, што я жадаю. Не ўпэўнены проста. Ось, яна, конечно, не пра рэалізм, там, не халеры, а яна там пра нейкі свой сусвет, як Sunless Sea, хутчэй, падобна. Вось, але можа быць плюс-мінус. Мне хацелася, што б мне хацелася ў гэта тактыка. Што бы мне хацелася ў гульне, гэта не гэты самы, по тыпу кантраляваць ежу карабля, кантраляваць каманду, набіраць новых людзей, там выконваць нейкія заданні, вось такое, ну, можа быць нават не абавязкова рэалістычны сеттынг. Мне же хочацца менеджмента карабля. Ведаеце? Якудза? Сур'ёзна? Вось гэта піратская якудза, яна будзе гэта? Я просто нават не разглядаў яе. Сур'ёзна, так? Толькі мне патрэбна гэтая піратская якудза. Блин. Просто, ну, якудза... Я гуляў толькі, па сутнасці, ў Like a Dragon, і ўсё. У мяне ёсць поўны набор якудзы, я просто пагуляў толькі ў Like a Dragon. Мне так спадабаўся Like a Dragon, які я не прайшоў, што я набыў там, па-моему, амаль усе часткі бандлам здаравенным. Так і не гуляў. Яго. Я ўсё яшчэ ляжыць. Але вось піратская якудза там няма, вядома. Гэта там старыя часткі якудзы былі. На той момант, гэта калі Like a Dragon выйшаў, тады я бандл гэта набываў. Ён яшчэ па знічцы высокай быў. Так, а я здабыў ежу. Давайце-ка дзяўчынкам дадзім паесці. Так. Я заблукаў трошки на караблі зараз. Да дзяўчынак як трапіць-то? Праз пакой з трафеямі, хутчэй за ўсё. Вось. Зараз мы ім ежу прынясем, яны нам круг дадуць. Мне падаецца, мы амаль усё атрымалі, што нам патрэбна. Адзінае, што я не ведаю, як перанесці бяспечна гэта самае, ядро гэтае. Я пагляджу тады ў бок якудзы, можа быць. Hey, I've got some cereal here. Yes, yes, yes. Drop it in front of the door. I'll grab it with my hook. Hurry, please. Яны вельмі есці жадаюць, ім ежа патрэбна. Наце вам. Here's some cereal. Oh, thank you, Vela. Let me do it. It's my hook. Leave it to me. Вам дапамога не патрэбна, не? Got it. Oh. Is that all? More, Vela, please. Мне круг патрэбна. Can I have a hook? But then how would we get food? When the rats run past the door, this... Ага, яны адмаўляюцца. Hey, I've got some cereal. Карацей, мы можам насыпаць ім трошки ежы, але мне круг вельмі патрэбна. Так, нам патрэбна яго неяк сабе трымаць. Оп, круг. Hey, what the heck? Упс. Oh my god, look at the size of that rat. What? Where? I can't see it. It panicked when you hooked it and ran off. But it was as big as a cat. I told you there were rats out there. Now what are we going to eat? Here, I found some more cereal. Нате вам. Thanks, Bella.
Бон аппетит. You can almost pretend it's rat. Having a hard enough time pretending this stuff is cereal. Добро. У нас есть круг. Цудовненько. Последим. Так, War Sales. Калі не перанясуць, нядоўга чакаць засталося. Так, пачакай-ка. Я першыню чую назву. War Sales. Зразумеў. Ага. Зразумеў. Блин, цікаво. Ладно, окей, вы меня пераканалі. Это можа быць тое, што мне патрэбна. Ну, я яшчэ Якудзу не глядзеў. Але Якудза яшчэ наш дурная. Яна такая, типу, абсолютно адрываецца ад рэальнасці. Hey, Mel. Hey, Val. Вось, мне трошки больш сур'ёзная, нешта. Можна будзе ў бок Mountain Blade тады дапаўнення глядзець. Таму што Mountain Blade мне спадабалася, яна гульня для мяне. Конечно, в механіках яшчэ там разбірацца, але гэта прям ходзіш, падарожнічаеш сабе, вырашаеш нейкія свае праблемы нормально. Так, з курком мы можам паспрабаваць перарабіць навігацыйны шалік. Навігацыйны. Як гэта Шэй рабіў. Is an easy one for the Space Weaver. Weaving Navscarf. Якая гульня дурная. Уся Якудза. Якудза гэта просто нейкі космос для мяне. Такая... Давайте пераробім неяк. Big improvement. Slight alteration here. Штосьці. Я не упомнил, что я правильно зрабіў. Я бы что зрабіў просто. Куды мы? It's just blank. It's like a giant scarf, but somehow. Памылка. Мне патрэбна ведаць канкрэтныя каардынаты, нават калі я не ведаю іх насамрэч. Ну, типу, я павінен іх дзесьці пабачыць. Можа быць, я магу падглядзець іх? Дзе-небудзь. Таму што гэта тое, што дзе мы зараз знаходзімся, але мне патрэбна ведаць іншыя каардынаты. Што калі мне Шэй патрэбны для таго, каб каардынаты новыя даведацца? То бок мне патрэбна пагуляць за Шэй, каб новы набор знайсці. No, sorry. Ось. Давайте пра Якудзу. Якудза гэта адначасова і сур'ёзная і абсалютна варыянцкая гісторыя, наборы варыянцкіх гісторый. Калі вы паглядзіце проста кат-сцэны, вы можете знайсці альбо набор сур'ёзных кат-сцэн, прям такіх прям сур'ёзных, у стылі, і ну, некаторыя з іх кайфовыя прыкладасныя бойкі. Вельмі Кадзіму нагадвае, калі што. Чымсьці такая кінематаграфічнасць. Але пры гэтым абсалютна месцамі адбітыя баёўкі, адбітыя сюжэты дадатковыя. Такая японшчына. Гэта такая касмічная просто канцэнтрацыя японшчыны, што Кадзіма яшчэ еўрапейскі тыпу чэл, а там прям адбітая. Ось, калі вам патрэбна вар'яцтва японскае, то калі ласка можете ў Якудзу ісці, вы атрымаеце і сур'ёзную кінематаграфічную гісторыю, а той же момант будете задавацца пытаннем, якога хрэна тут адбываецца. Ось. Вельмі круто. Мне спадабаўся Like a Dragon. У прынцыпе, няма неабходнасці гуляць у старыя часткі. Like a Dragon гэта неблагі ўваход, але ён JRPG. Так? Папярэднія часткі, іншыя часткі Якудзы, гэта бітэмап. То бок, у аснове геймплея просто, ну, по тыпу бойка, вы просто ціснеце 3 кнопкі і перамагаеце, так? Вось, гігантскія роботы, чаго там толькі няма. Вось, Like a Dragon упората па-свойму, мне вельмі спадабалася Like a Dragon. На жаль, не прайшоў, і калі мне пачынаць, то прыйдзецца занова, тут нанова, таму што я ледзь памятаю сюжэт. Вось. Але гэта разборкі, у аснове гісторыі як бы разборкі Якудзы, так, паміж сабой, але гэта не зусім пра іх. Адчуваю, што мне трэба. Я бы глядзеў, калі нармальна, просто бітэмапы гэта прям такі жанр.
не вельмі, так, я бы, можа, рэкамендаваў якраз такі пачаць з Like a Dragon. Калі плюс-мінус да гэтых самых, да JRPG-шак пазітыўна ставіцеся, то, я думаю, будзе весела, таму што там будуць... Давайте адразу пра абсурднасць, так? Галоўны герой у Like a Dragon шмат гуляў у Dragon Quest, то бок у JRPG-шку дзяцінстве, і таму ўсе бойкі для яго гэта пакрокавыя бойкі. Ён будзе карыстацца рознымі здольнасцямі ў залежнасці ад свайго класа. Напрыклад, клас рэпера там, і ён, ну, не рэпер, там, танцора, і ў яго будуць атакі танцора. У яго будзе там клас повара, і ён прафесію сабе повара набудзе. У яго будуць атакі звязаныя тым, як ён выглядае як рыцар-повар, так? Будуць сябры ў яго, напрыклад, там дзяўчына з гэта самае прастытутка, так? Вось. Будзе сябар-бомж, які будзе карыстацца атакамі, ён маг, тыпу, бомж, ось, гэта жабранк. І ён будзе карыстацца атакамі голубей, напрыклад, ён накідае просто ежы голубінай на ворага, і праляцець шмат голубей пачнуць кляваць ворага, ось такое. Яна адбітая нахрен, это дурная гульня. Але вам будзе так весела, там будзе свой Mario Kart убудаваны, напрыклад, які пра гонкі, ось, якраз такі жабракоў на тележках. Ось такое. Справа летающая голова? Не-не-не, там жанчына. Сказанная ставлена для JRPG. Там яна вельмі абсурдная. Яна адначасова сур'ёзная і капец якая абсурдная. Яна, калі Кадзіма яшчэ утрымліваецца ў поўных рамках, то Якудза проста ідзе ў поўны разнос. Піраты працяг Like a Dragon, аднак піраты сумесь бітэмапа, адвенчуры і сімулятара капітана карабля. Ну там свая гісторыя. Гісторыю ведаць не абавязкова, дарэчы. Гэта я пра Якудзу, так. Гэта праўда, так, гэта яно. Вось. Я рэкамендую больш серыю Like a Dragon, таму што яна больш сучасная такая. Вось. Але не прынцыпова, якую вы возьмеце... Старыя просто, яны просто прям старыя, так? Ну, не прям старыя, але просто геймплей падзастарэлы. Я бы раіў штосьці больш новага. Гэта калі вам ужо, ну, як першую вашу гульню, без розніцы, што калі вы возьмеце больш познюю. Яны нармальна пабудаваныя. Калі ласка, не праходзьце яе, так? Як скажаш. Не, можа быць, асабліва нейкі стрым там зладжу, але праходзіце, яна ж доўгая прям. Я нармальна так гадзін 40 укінуў яе і далёка не прайшоў. Вось, таму што я займаўся будаваннем сваёй эканамічнай імперыі ў Like a Dragon і заліп там, таму што мне хацелася касмічны лазер з грошай кідаць на ворагаў, вось такое. Вось як от за пірат я па сутнасці гуляў толькі ў Like a Dragon. Я просто камплект Like a Dragon набыў, ой, не Like a Dragon, як от набыў, але не гуляў. Я гуляў толькі вось у Like a Dragon. Вось і ўсё. Мне спадабалася, што гісторыя там па сутнасці з нуля расказваецца, і ты знаёмішся з персонажам з нуля. Піратскі плюс сучасны сусвет. Ну там же ж гэты, там аднавокі гэты чэл, які адбіты персонаж абсалютна. Вось, там я з ім максімальны абсурд звычайна звязаны. Давайте, можа, я на план паслухаю. Не, хоча, що нам розповіде то ж саме. So I've got a lot of work as long as you... Ось. Так, карацей, я бы Якудзу рэкамендаваў. Так, калі вы гатовы да японскага абсурду. Таму што ён прям абсурд. Якудза гэта максімальная канцэнтрацыя абсурду просто. Пры гэтым ён утрымліваецца, у вас ёсць і сур'ёзныя сюжэты, і несур'ёзныя. Не толькі прям сур'ёзна настолькі паплакаць, але яно такое... Типу, плюс-мінус сур'ёзная тема падымае. Пры гэтым кінематаграфічнасць, ну, прыгожыя катсцэны, і ў той жа момант у вас з іншага боку абсалютна нешта адбітае адбываецца на фоне. Я шчыра, я зараз вось думаю, яшчэ раз, у мяне ёсць круг, я магу перамаляваць гэта самае план, так, куды мы ляцім. Гэта мы вырашылі, так. Мне нейкім чынам патрэбна выкінуць гэтую хрень з карабля, ядро. Вы там чэло зверху, як вы там?
Опс. Наверх мы не долезем. Okay, now I'm cold. Don't forget about Sticky! Я, може бути, зараз вам фрешку включу. Дайте-ка момент. Зараз. Вона тут улеглася коло мене. Ось я ще наладжую. Зараз. Придеться ще трохи поколупатися. Зараз за того, що табнувся, і гук пропаде ще. Так. Зараз буде Фрея. Так. Ёсть. І зараз вам показую. Ось, Фреюшка. Тільки уляглася. Так, трохи. Там її більш було бачно. Так, ёсть. Зараз я ще аватарку приберу, бо вона там ні на що не потрібна зараз. Де-факто піратська якудза – гісторія про кризис середнього ўзросту і характэрныя для Японіі сацыяльныя праблемы дарослых мужчын, на кшталт немагчымасці пабудовы сям'і і асабістай самарэалізацыі, як шмат гульняў выходзіць пра гэта. Ну, якудза трохі дзіўныя тэмы падымае. Яна падаецца, яна пазіцыяніруе сябе, ну, як бы яна з першага погляду яна можа выглядаць як тыпу гульню проста пра банды і разборкі банд. Але зусім не пра гэта ў выніку атрымаецца. Гэта хутчэй пра ўсё адразу. І я не ведаю, нават як тут складана апісаць, гэта лепей яе, дэмак у яе не той каб шмат, лепей і на яе бываюць высокія зніжкі, я б раіў набыць нейкую з апошніх і паспрабаваць для сябе, каб зразумець, пра што серыя, таму што серыя, кожная частка як бы свая асабістая, але ў той жа момант яна настолькі вялікая па памерах гульня гіганцкая, што там просто ўсё закрыта. Вітаю, Ойно. Ойно, ага. Я читаю, я бачу, я читаю. Юджин. Ведаеце што? Я спрабую вырашыць для сябе праблему таго, як скамбінаваць тое, што ў мяне ёсць. І ў мяне не складваецца. У мяне такое адчуванне, можа быць, я не думаю, што мне шэй патрэбна для гэтага. Глядзіце, мне патрэбна нейкім чынам. Круком я магу перамаляваць шалік. У мяне ёсць каардынаты, але мне... Але... Гэта... Мне замест гэтага патрэбна нешта іншае, так? Мне патрэбна... я хацеў да ваўчкам падысці і пабачыць, можа быць, там дзесьці ёсць падказка на тое, як шалік перамаляваць. Тады я, можа, гэта ўсё вырухну трохі. Потому что калі я знайду, як мне карабель перасунуць, усё стане трошки на сваё месца. Можа, у яго ёсць каардынаты дзесьці бачныя. Опа, рэйд прыляцеў. Вітаю, дзед Максім, вітаю рэйдараў. Так, гэта не вельмі важна. Мы зараз знаходзімся на касмічным караблі.
касмічным караблі, які насамрэч ніякі не касмічны карабель, а пачвара. Вось робот, які павінен лавіць дзяўчынак маладых і збіраць сабе ўнутр сябе і адвозіць да нейкай злоснай імперыі. Толькі вось гэты карабель мы зараз атакавалі і разнеслі на палову. І праблема зараз у тым, каб ён прыляцеў, гэты робот пачвара, ён прыляцеў на фабрыку такіх же роботаў пачвар. Я зараз спрабую прыдумаць шлях, як можна выбухнуць усю фабрыку адразу. Можна ж працягваць кідаць балы на гульні. Так, не ў любы момант гэта можна рабіць. У мяне няма перыяда, калі гэтага рабіць нельга. Рабіце, калі ждайце. Просто самыя такія, скажем так, моманты, калі гэта важней не прапусціць, гэта ў момант перад самым галасаваннем. Типу, калі вы ждалі штосьці прасунуць, я звычайна нагадваю вам, што можна закідваць што-небудзь. Куды-небудзь. Вось. А так вы прасоўваеце, і у нас проста ёсць моманты ў тыдні, калі мы будзем гэта ну, па тыпу вызначаць. Дарэчы, зноў жа нагадваю, прабягаемся, давайте хутенька арганізацыйны момант. На наступным тыдні панядзелак гуляем нешта на польскай спачатку, хутчэй за ўсё таўматурга, хацеў сказаць траўматурга, але ён таўматург. Вось, на польскай пачынаем, дзесьці, можа, гадзінку-паўтары пагуляем. Я не думаю, што я выцягну ўвесь стрым, там паглядзім. Вось, пагуляем, можа, 1,5 гадзінкі, а потым я пераключуся хутчэй зноў на Broken Age, то бок тое, што мы зараз гуляем. Таму што не тое, каб шмат засталося, тут і мы хутчэй у апошняй трэцяй гульні, я так думаю. І вось файна было бы прайсці яе. Вось. А ў аўторак мы будзем гуляць у Dismantle, гэта мы ўжо вызначылі. У сераду будзем гуляць у той, што выпадзе у нашай рулетцы, як пашчасціць. І ў сераду будзем зноў круціць рулетку, будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у чацвер. Так што вы можете галасаваць зараз за гульні спакойна. У аўторак будзем спрабаваць, не спрабаваць, мы крутанем рулетку і паглядзім, што будзе далей. Як яе клічуць? Яе клічуць Фрэя. Гэта імя. На Windblown 2000 адпраўляецца. Можна полностью сконцентровать свои пункты на Windblown, так? Ой, она литерально у меня тут на столе лежит, это крайне много стола. Так, чтобы нам... У нас есть ядро. Давайте снова до ядра. Может быть, подойдем. Я не думаю, что мне нечто додалось новое. Я просто ведаю, куда ядро взять и як его и куда выкинуть это все. Просто ядро вельмі нестабильное без охолодживания. А вот где охолодживание взять, это яшчэ тое пытанне. Attention! Do not remove fusion orb from refrigerated pedestal. Omicron fission event will occur. А, дакладна, я узгадаў, на кухні ж можна яшчэ паспрабаваць выкінуць нейкую капсулку. Давайте, можа, тую капсулку паспрабуем. Паспрабуем яе сабе здабыць. Hey there. Oh, you want to go back? Here goes nothing. Ciao. Для того, каб на кухні гэтую капсулу атрымаць, нам патрэбна ўзяць шлем, які кантралюе карабель. Часткова, таму што палову кантроля ў нас забралі просто. Так. Бяром, знаходзім. Вось он. Я сказаў табе стаять, нічога не рабіць. Вось она застанецца, я тады змогу ёй скарыстацца. Можа быць атрымаецца.
Забрать I тебе don't можно? want to touch that pill until I know what it is. Could be space poison. This grabber arm doesn't seem so grabby for Shay's equipment. Я могу Seems что-нибудь strange сделать? yarn arm with a hook? Scary. Блин, а что мне тогда робить? Ew. I don't want to touch that pill until I know what it is. Could be Она не ведает, что... space poison. Она не ведает, что это такое, и не ожидает это забирать. А что мне тогда робить? Их это просто было... это не тое тады. Но я нават не ведаю. Так. Мне падаецца, я пераспрабаваў усё, што мне ў галову прыйшло ўжо. Мы ведаем, як выкінуць ядро з карабля. Ядро мы не ведаем, як забраць. Нам патрэбна яго неяк ахалодзіць, каб можна было яго забраць спакою. Мы ведаем, як змяніць навігацыйны шалік карабля, але мы не ведаем каардынат. Координаты нигде не всплывают. Это прям цікаво, конечно. Можно, конечно, заўсёды на Шея переключиться и за его погулять. Дарэчы, што приколы з гуні, мы заўсёды можем переключаться паміж двума персонажами. И вось мы гуляем за Шея ўжо. У яго тут свае падзеі ўвогуле паралельныя. Опа. Боже. З ім можна паразмаўляць увесь гэты час было. Why did you shut me into this room? You just shot down our ship, and therefore had to be incapacitated. You're a dangerous girl, Vela. Something tells me we don't even know yet how much. Давайте, может быть, з яго больше інфармацыі атрымаем. You lied to me. She's not a computer. I never said she was a computer. She's not behind the kidnappings. You are. I never said she was behind the kidnappings. You weren't trapped under that junk. I never... Well, okay, you got me on that one. I could be a little overdramatic about physical pain. Чому, куди ти нас забираєш і навошта? Я мог задати це питання значно раніше вже. For processing. Processing? As in, like, paperwork? Я питаю таке, куди ти нас забираєш? Я такий, я забираю вас у червоний ангар для апрацоўкі. Я така, апрацоўкі ў сэнсе для, по типу, як документы, альбо што? Ён такі просто усміхаецца і ўсё, нічога не кажа. Па сутнасці нас перапрацуюць у штосьці. Are the girls you kidnapped really still on board? Or did you lie about that too? They're all on board and secured in a safe room, including you. Is there really a plague on this side of the dam? Yes, there is a plague, but not in Lorona. The plague is you and your kind. No offense. Our people are the noble result of thousands of years of rigorous and expensive genetic curation. We built the dam to keep out the genetic plague of the Badlands. Badlands? Again, no offense. Па сутнасці, яны лічаць сябе звыш расай нейкай супер-пупер, якая генетычна сябе там выводзіла, але яны трымаюць усіх, хто типу, як яны называюць, як яны іх клічуць. Ну, карацей, яны чому яны называюць усіх тых, хто з'яўляюцца нечыстымі па типу. Яны такія прям пурысты сваёй расы. Ну, яны па сутнасці як бы людзі, просто што мадыфікавалі сябе вельмі доўга пакаленнямі. Вось, і ў выніку лічаць усіх, хто не такі, як яны, нейкай халерай чумной. І вось ад гэтай халеры чумной яны і трымаюць яе за дамбай. То бок дамба працуе не ў адзін бок, што за, ну, для вось гэтых пурыстаў яны трымаюць якраз такі чуму, то бок дрэнных людзей за ёю. Вось у іх такая ідэя. Цудоўна. If we're a plague, why
Why did you kidnap so many of І us? калі мы чума, навошта ти нас крадеш? It's me to admit it, you spawns of chaos have something that we lost along the way, and have not been able to simulate. Something unnameable and primitive. Maybe even brutish, but essential to our survival. What is it? Maybe you don't understand what unnameable means? Карацей, па сутнасці яны збіраюць гэтых дзяўчынак, таму што ім патрэбны нейкі генетычны матэрыял. Яны, калі эвалюцыянировали, яны не эвалюцыянировали, так, у выніку. І не змогуць, яны нешта прадзяўблі падчас гэтых усіх мадыфікацый сваіх, што неабходна для іх выжывання. І вось гэтае штосьці яны і шукаюць сярод дзяўчынак, якіх яны збіраюць. А хлопчык-то якім бокам? Her son. What's his part in this? Shay was raised outside of the nurturing atmosphere of Loruna so that he would be, some would say, weak enough, but I would add sensitive enough to select the subjects who fill the holes, as it were, in our collective family tree. This just gets creepier and creepier. Not everyone has the stomach for perfection. I gotta go. Yes, relax and enjoy. Ну, па сутнасці, Шэй тут як бы для чаго праз хлопчыка, яны па сутнасці хацелі сабе абраць нейкага... Ну, гэта вось зараз будзе гучаць дзіўна. Яны жадалі, каб быў вырашчаны хлопчык, які далёка ад абсалютнай бяспецы, як гэта, кветачка, карацей. Яны жадалі хлопчыка-кветачку, які будзе інтуітыўна абіраць штосьці па тыпу супрацьлеглае сабе. І вось гэтую брутальнасць, нейкую прымітыўную брутальнасць, якую згубілі яны, ён будзе адчуваць мацней, чым яны. Ну, вось такая ідэя, карацей, за праектам Дзюмухавец. Репродуктыўную сістэму згубілі, не думаю. Але гэта ўсе, конечно, цікавыя гісторыі нас не прасоўваюць з нашымі мэтамі, так? I don't think this helmet would do much good there. Ooh, no. I hate that metal on metal sound. I'm actually a compound fiber ceramic. Whatever. Для чаго ім дзяўчынкі? Якраз такі для таго, каб з іх генетычны матэрыял атрымаць. Хлопчык просто якраз такі адзін з іх, скажем так, з мадыфікаваных, я так разумею. Можа быць, не настолькі мадыфікаваны, як вось гэты чэл. Такога больш нізкага ранга, але ўсё роўна з іх боку. Божухна. Я думаю, што я зараз палезу на аўто ў праходжанне. Я трошкі... У мяне 3 пункты, якія патрэбна зрабіць. На ўсе 3 у мяне ёсць неадказаныя пытанні. Сюды я павінен скінуць буду ядро. Так. Гэта, конечно, цудоўна. Так, ядро мне па сутнасці патрэбна. Вось гэта шлем, і нейка яго ахалодзіць. Можа наліць туды штосьці, каб было бяспечна ядро перанесці. Калі ядро з гэтым шлемам кідаецца сюды, а мы, выкарыстоўваючы вось гэты круг, мы абіраем сабе новую кропку, куды перасунуцца, толькі мне патрэбны каардынаты. Каардынат у мяне няма. І вось як тут далей, што мне рабіць, можа быць, мне ўсё ж такі за шею патрэбна гуляць у гэты момант, але я сумнеюся. Дагэтуль гульня была вельмі паасобку. Ці ты лічыш, што генетычны матэрыял дастаецца нейкай генетычна-матэрыяльнай выжымалкай. Мы жывем у сусвеце, у якім навігацыйны карабель гэта ён прадзе ніткі. Давай не будзем наконт гэтага вельмі шмат думаць.
Есть ідэя на контагод, дзе можна знайсці каардынаты, але яна крыху нелагічна. Накидывай. Бо пакуль мой адзіны варыянт гэта паглядзець у праходжанне просто. Ёсць іншы карабель з мапай таго месца, куды нам трэба. Так. Просто гэта... Я пакуль прасочваю за логікай гульні, так? І логіка гульні, яна пакуль была такая, што Шэй існуе асабіста ад гэтага самага. Ад усяго астатняга, так? Дарэчы, ну ладно, давайте за Шэй пойдзем. Можа быць, мне Шэй патрэбна. Можа быць, гэта і ёсць частка пазла, калі яны вось зараз. Просто яны перагаворвацца паміж сабой не могуць, як у логіцы гульні, тыпу, яна даведаецца. Не, мы ўсё роўно паспрабуем гэта. Мы зараз пойдзем спецыяльна да карабля другога. Просто трошки дзіўна будзе, я буду незадаволены гульнёй, калі гэта спрацуе. Дагэтуль можна было праходзіць сегменты паасобку, і ты праходзіш, як табе падабаецца, як мага далёка, і ўсё, і табе нармальна. Real seagulls, not made of yarn. Так, мы зараз на карабель ідем. Читаю яшчэ паралельна каментар. Ну, потому что ты пишешь, и учить, что так, оно не совсем то... Гэта сапраўды каардынаты. Гэта каардынаты. Вось гэта вось усё. Два тут, і вось гэта. Давайте. А я могу прямо зараз? Так. Гэта капец, як нелагічна. І калі гэта зараз працуе, прям вельмі здзіўлюся. Так. Давайте. Давайте. Не, у яго не падыходзіць чым. І мы можам толькі дадаваць. Мы не можам рабіць нечага новага, гэта не падыдзе. Это не спрацуе, на жаль. Ну, яно як бы не працуе, карацей. Гэта не спрацуе, таму што той маршрут, які ў мяне ёсць, яго нельга дамаляваць наверх. Так, на рук трейдера Вінблоун отправляется. Дякую вяліке. Гэта координаты, так, это правда. Это правда. Может, у тебя іншыя координаты есть? Так, ну гэта... Свое... Не, у яго ўсё не падыходзіць. Зато и логика выратована. Так. Я просто хотел бы докрутить полностью историю с ёй и потом переключиться на Шея. Вот. Я тут весело, можно выбухнуть и все. Ведаеце, что я зазірнуў у праходжанне, бо ідэі падскончваюцца, шчыра. Так. Broken Age. Walkthrough. Велла. Велла, акт другі. Так. Гэта ўсё у нас ёсць. Гэта мы ўжо прайшлі.
Так, гэта мы ўжо рабілі ўсё. Зараз я зайду тут. Это я на ратуе выбіраю цэны. Надуваюць шея толькі зараз. Вось. Так, не, яна ўжо робіць штосьці, што я не рабіў. Так, это мы вяртаемся. А, і вось зараз ён робіць з навігацыйным шалікам толькі зараз, так? А адкуль ён ведае? Я не вельмі зразумеў. І то бок яму вядома. Так, гэта мы зрабілі, канешне, вядома. Гэта ёсць. Але яму адкульсьці вядома пра, ну, адрас. То бок, ну, я магу, мне ўжо паказала яго, я проста жадаю зразумець, адкуль ён узяўся. Ладно, давайте вернемся, таму што ядро ён яшчэ там забраў, зрабіў тое, што мне хочацца. Давайте з ядром разбяромся. Паглядзім. А ўсяго актаў, я так разумею, усяго 2 акты. Ну, акт 1 і акт 2. Это не зусім тое зараз. Это ён поўнасцю навігацыю робіць. Дзе, у які момант? Я зараз матаю хуценька. Вось гэта. Я зараз пагляджу, як ён ядро забірае. Таму што мне не зразумела. Знайшоў спрашчэнне для Back to the Future the Game. Можа быць, мы будзем рабіць ратацыю гулень? Паглядзім яшчэ. Я не думаю, што гэта мэта не праходжання, мэта навучання хутчэй. Так што, можа быць, мы будзем спрабаваць рознае. Так. Так. Добре, удачі тобі, Пурбай. Я гляджу зараз праходжанне і спрабую зразумець. Ён праігрывае гэту катсцэну, што яно вельмі гарачае гэта ядро. Мы гэта ведаем добра. Пачакай, марозіва, у яго ёсць марозіва. Адкуль у яго марозіва? Яго марозіва ў шаломе. Ну, я гэтага жадаю як бы зрабіць, просто што няўжо настолькі відавочна. Гэта ж не марозіва, гэта ж усё крэм, не? Узбіты. А, вось марозіва ў тых, дакладна. Я змагу здабыць трошкі марозіва ў іх? Так, і мы не можам прайсці. Усё, зразумеў. Всё. Вось просто, не, тут не лыжка, тут у нас ёсць што апрануць. Цудоўна. Мы не паслізнемся тады, дзякуючы абутку. Усё, мне просто патрэбна было ведаць, што гэта марозіва там. У нас усё было для гэтага рашэння. Усё.
Хтосьці казаў пра марозіва, просто што я неяк, ну, я ўспрымаў гэта ніяк. Я глядзеў вось унізе, а ўнізе гэта ўсё крэм. Oh, man. That whipped cream sludge ate my Ну добра, мы flower пазбавіліся ад абутку. Sorry, Carl. Я, але просто ляпнула. Ну, не, гэта насамрэч лагічная была ідэя, просто адкуль узяць марозіва было, тады я не вельмі прыдумаў. Так, з гэтым мы можам пайсці да ядра і насамрэч ужо поўнасцю здабыць сабе ядро і выкінуць яго нахрен. Корабля. Hi. Did someone say... Close your eyes and don't look down. Miss you already. Так, морозиво ёсць. Hey, I wonder if this cold bowl would keep that thing from overheating. Yeah. Цудоўна, гэта дастаткова, ядро будзе адпачываць. Do not remove fusion orb from refrigerated pedestal. Omicron fission event will occur. Not until На Broken Age таксама спадчэнне ёсць. Глядзі, важна ў гульне, гэта гульня не падыдзе, таму што яны не спыняюцца гаварыць. nice little explosion on our hands. Мне важна, каб у гульне для трэніроўкі польскай мне патрэбна будзе гульня, у якой можна... То бок яны кажуць фразу, і гульня спыняецца. Усё. Гэта альбо нейкія РПГшкі, альбо візуальныя навелы, некаторыя гульні проста так пабудаваны, нават размовы ў іх. Можна кожную уважліва паслухаць. У ідэале, каб тэкст быў не зусім па тыпу «О, прынесі мне трох кабаноў». Ну, у прынцыпе, гэта таксама для пачатку, у прынцыпе, няблага. Ось, у любом выпадку курсы спатрэбяцца, гэта ж не замяняе, але як дадатковы матэрыял будзе файна. Рэшку там умясцілася. Вы паглядзіце на яе, ну паглядзіце на яе. Носик прыкрыла. Холодна. Так, і мы можам зараз гэтае ядро адразу выкінуць, толькі давайте мы захаваемся. Мы вельмі рэдка тут захоўваемся ў гэтай гульні, але вось зараз мы захаваемся, прям захаваемся. Потому што я ні халеры не ведаю, што будзе далей. Выкідваем. Well, I was really looking forward to eating this ice cream, but it looks like that's not going to happen now. Адпраўляешся ты туды. Калі ён растае, ён выбухне нахрен. Holy smokes! I just dropped a bomb. I better get us out of here before that ice cream melts. Так, трэба выбірацца адсюль, пакуль не выбухне гэта ўся канструкцыя. Задала гульню ад палякаў Game Deck. Game Deck. Дакладна, я памятаю. Мне можа быць, нават была ў гэтых самых, у віш-лісце дзесьці. Я ўзгадаў, мне падаецца, яна ў падпісе бачу. Таму я яе запомніў. Game Deck. Зараз шукаю. Не, у падпісе няма. Блин, а чаму я яе памятаю? У меня такое адчуванне было, што я прям мог памацаць. Так. Уражанне змяшанае. Зноў жа, я не тое, каб... Гэта пытанне трэніроўкі польскай можна на гульнях паспрабаваць, і там, дзе я рэальна буду займацца проста па сутнасці перакладам гульні. Там уже важна будзе дакладнасць. Калі на ангельскай вам проста асноўны сэнс могу перадаць, альбо неправільныя сінонімы падабраць. Таму што мне это зразумела. Я проста жадаю для тых, хто не ведае ангельскай, каб яны таксама дазваляла гэта ім сачыць за гульнёй. Вось, таму што ў асноўным я гуляю на ангельскай, я рэдка на штосьці іншае пераключаюся. Вось, а польская мне дазволіць проста развіць трошкі навык польскай. А там уже я жадаю разумець кожнае слово, у сэнсе я для сябе яго буду разбірацца. І буду спрабаваць іх перакладаць, каб дакладна я ўпэўніўся, што сэнс правільны ў мяне. Што я правільна зразумеў тое, што мне кажуць, а не прыдумаў сабе што-небудзь. Так, але каардынаты. Каардынаты адкуль узяць? Так. Можа яна нам падкажа што-небудзь? No. Sorry. Epic Games бесплатно раздавали. Ага, может быть, там у меня есть. Давайте про план распавядзем. Okay. I made a bomb, and I found a way to get it off the ship. But I still hadn't figured out a way to drive the ship out of here. So we're super close.
As long as you have a plan. Так. Координаты. Просто координаты я могу проходжение прям поглядеть. Питание, як я их повинен здобыть. Где яны? Давайте я прям загуглю прям само питание, где координаты. Где... И Golden... Broken Age, не Golden Age. Потому что ён просто прям показывае координаты, я не ведаю, откуль ён их узял. Акт 2 давайте. Пробую знайсці. Так. Шей. Гэта не. Цікавіць не шея, Велла. Так, полностью проходжанне. Навігацыя. Гэта зрабілі. Гэта мы зрабілі. Гэта мы таксама ўсё зрабілі. Выкарыстоўваючы падказку шея. Якую падказку шея? Подсказка шея. Идите в покой шея. Переключитесь на шея и флейтой. З флейтой. Спытайте Алекса наконт пирамиды, каб яна проиграла песню. Что? Это все ж таки я повинен за шею выконывать. Okay, see you later. Я так разумею, мы павінны выконваць частку за шея, каб дабрацца да гэтага моманту. Даць падуць у флейту чуваку, што рамантуе карабель. У нас няма флейты. І самае пачварнае у тым, што мы... Як я павінен у гэты момант даведацца, што я павінен гэта рабіць? Не, калі я бы паралельна выконваў, я просто жадаў за Веллу до конца выканаць усё, і, ну, таму што ў папярэдні раз, напрыклад, калі мы ўсё выканалі, шея просто вырубілі, і за яго гуляць нельга. Тыпу, ты скончыў, чэл. Можаш нават не напружвацца, так? Дык трубку, а якую трубку? Мне няма ніякай трубкі, вось у меня ўсё, што ёсць. Так што, у прынцыпе, я думаю, ўсё файна. Просто тут патрэбна зараз шлях шея выконваць. І тады даць падказку, кінуць падказку Велле. Просто я, і калі бы я гуляў, і зараз мне не падабаецца гэта, то што калі б я гуляў і не падглядаваў у праходжанні, я бы хрена з вас дагадаўся. Я бы думаў, я просто такі, блин, за Веллу застаўся апошні крок. Я жадаю скончыць за Веллу, і потым уже пайсці за шею праходзіць усё. Але гэта можа мой стыль праходжання, так мне. Ну, я разумею, што мой стыль праходжання ў гэтым перашкаджае. Ну, ось. Хтосьці ведае, што за гульня Black Set? Black Set знакамітая нават серыя, не серыя, пачакайце-ка. Black Set яна ж знакамітая, не? Я просто сам не гуляў. Я ведаю, што гэта вельмі вось пра кота гэтага і пра жывёлак там. Нуарны комікс. Так, гэта комікс быў, і па яму гульню зрабілі. Так. Ось, і адаптацыя ў гульню ёсць. Under the Skin. Ёсць, быў нават, так, адаптацыю збіраліся зрабіць, але так, меў нават вялікі бюджэт, і ўсё, я так разумею, ніколі ён і не выйшаў. Это были падзеі яшчэ 2009 года. Губны гармонік. Дык няма нічога такога за шею.
Вось он спіс прадметаў у шэе унізе. Калі ты бачыш штосьці падобнае на пра што ты кажаш, вокладка зацікавая. Яна цікавая. Ну, тыпу, я чуў добрыя водгукі, і гэта квестик, дарэчы, таксама. Яшчэ шукаць. Так, вось зараз падстава моя трошки мяне расчароўвае ў гэты момант мелкі ў гульне. Я разумею, што калі бы я паралельна праходзіў, то яно бы ўсё шло да аднаго, я, можа быць, зразумела гэта было. Але калі ты гуляеш толькі выключна за Велу і жадаеш за Велу ўсё прайсці, што можаш, то ты раптоўна апынаешся ў пастцы проста. Вось. Просто ў пэўны момант ты такі, блин, ну не магу я нічога за Велу зрабіць, я не ведаю, я тупы і пайсці за яго рабіць. І потым ты за яго робіш, і потым здагадваешся ўжо. Добра, глядзіце, у Broken Age мы яшчэ пагуляем, хутчэй за ўсё ў панядзелак пасля Таўматурга, таксама хутчэй за ўсё, яно прыкладна адно на адно пакуль накладваецца. Вось, мы не факт, што пройдзем зноў жа Broken Age у панядзелак, але паглядзім. Вось, а зараз мне ўжо патрэбна бегчы і працаваць, бо праца як бы не гэта самае, сама сябе не зробіць, правильно? Давайте я пагляджу, хто ў нас ёсць, я вас перадам далей. Я зараз хутенька яшчэ паглядзеў на працы, ці ёсць нейкая там крызіс які-небудзь здарыўся, не? Падаецца, не. Меркаванне, ну неважна, праца гэта. Яшчэ паспею зараз разглядзець, падаецца, крызіса ніякага няма. Добренька, глядзім Twitch. Што у нас там? У нас ёсць Руді якраз такі з Еўропы Універсаліс. Так, хутчэй ўсё пойдзем да яго. І я бачу ўсё, больш нікога не бачу. Добренька, давайте я вас перадам да Руді, будзеце далей паглядзеце ў яго ў Еўропу Універсаліс, не ў мяне, дык у яго. Правильно? Перадаю туды, а вам жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць, добрых вам выходных. У панядзелак мы паджымся на занятках польскай мовы з Таўматургам. І яшчэ трохі Broken Age. А ў аўторак у нас будзе Dismantle. Ляцім да Рудзі.